Вечны хлеб. Александр Беляеў. Тэкст друкуецца па абавыдле выдання Александр Беляеў. Выбраныя навукова-фантастычныя творы ў трох тамах. М. Маладая гвардыя 1057-2. Copyright by C.R.A. Алонічаў. Прадмова. Александр Романович Беляеў нарадзіўся 4 сакавіка 1880 года ў горадзе Смаленск, пісьменнік, фантаст беларускага паходжання, рэпарцёр, адвакат і журналіст. Адзін з заснавальнікаў савецкай навукова-фантастычнай літаратуры, першы з савецкіх пісьменнікаў, які цалкам прысвяціў сябе гэтаму жанру. «Вечны хлеб» – фантастычны раман, апублікаваны ў 1928 годзе. Прафесар Броер адкрывае новую бясплатную крыніцу харчавання, бесперапынна размнажальнае цэста з пажыўных мікраарганізмаў. Цэста прафесара Броера павінна дабрадзейнічаць чалавецтву, ажыццявіць яго спрадвечную мару вызваліць ад голаду. Аднак ці так гэта на самой справе? Пазней амерыканскі эканаміст Мілтан Фрідман скажа, што калі ёсць адно выказванне, якое сумуе эканоміку, то гэта бясплатных абедаў не існуе. Гэтае выказванне лёгка зразумець, але многія не ўсведамляюць эканамічную логіку за ім. Што ж адбудзецца з людзьмі, калі ім даць бясплатны вечны хлеб? Зараз нам павядзе Александр Беляеў. Вяскулікая рыбацкая бярвяніца павольна падплывала да вострава Фэр, што ўходзіць у групу фрыдландскіх паўночных астравоў нямецкага мора. Стаяў асенні вечар. Моцны паўночны вецер абдаваў рыбакоў пырскамі ледзяной вады. Лоў быў невысокі, і твары рыбакоў, пасінелыя ад холаду, хмурыліся. «Сёлета зіма будзе ранняй», – сказаў стары рыбак, попыхваючы кароткай трубкай. «Так, падобна на тое», – адказаў малады і, крыху пачакаўшы, дадаў: «У Карла зноў сетку ўкралі, новую, усе ажывіліся. Рыбакі пачалі абмяркоўваць, хто б мог займацца ў іх крадзяжамі. Маё меркаванне такое, што гэта справа рук Ганса», – рашуча заявіў малады рыбак. «Ганса? Ну ты прыдумаеш», – пачуліся здзіўленыя галасы. Ганс быў напалову хворы, худы як шкілет, высокі стары, што самотна жыў у старым закінутым будынку маяка. «Ганс? Ды ён ледзь ногі цягае, якія ж у цябе доказы? А такія?» – заявіў малады рыбак, што Ганс таўсцее, гэта была праўда. За апошнія тыдні твар Ганса значна акругліўся, і гэта загадкавая паўната ўжо служыла прадметам вясковых размоў. Кажуць, Ганс знайшоў на беразе клад, выброшаны морам. Ад такога падарунка і не дзіўна папаўняць, задумліва сказаў стары рыбак. «Ганс займаецца кантрабандай. А я кажу вам», – не супакойваўся малады рыбак, «што Ганс крадзе ў нас сеткі і рыбу, прадае іх і таўцее. Вы ж заўважылі, позна вечарам ён кудысьці часта адлучаецца. Якія ў яго справы? Усё гэта вельмі падазрона». З маладым рыбаком спрачаліся, але відаць было, што яго аповед на многіх зрабіў уражанне. І калі бярвяніца падплыла да берага каля старога маяка, адзін з рыбакоў прапанаваў: «А што, калі б нам зайсці да Ганса, паглядзець, як ён жыве? Абагрэемся, а заразам і яго праверым». «Вось гэта справа», – ажывіўся малады рыбак і пачаў хутка выгружаць рыбу і прыбіраць снасці. У невялічкім вакенцы маяка свяціўся агеньчык. Стары Ганс яшчэ не спаў. Ён радасна сустрэў гасцей і прапанаваў сагрэцца каля паўразваленага каміна. «Ну, як уло?» – спытаў ён, паціраючы жылавыя рукі з крываноснымі пальцамі. «Кепска», – адказаў малады рыбак. Ён быў злы на няўдалую лоў і непагоду, яму хацелася сарваць злосць на кім-небудзь. «А ты ўсё паўнееш, Ганс, з чаго бы?» Стары жаласліва ўсміхнуўся і развёў рукамі. «Ты таксама паўнееш, Людвік», – адказаў ён. «Не пра мяне размова. Калі чалавек сваімі сеткамі рыбу лавіць ды прадае, у гэтым няма нічога дзіўнага, што паўнее. А ты вось скажы нам сакрэт, як не працуючы папаўнець, тады і мы, можа, будзем ля цёплага каміна грэцца, замест таго, каб у моры рэўматызмы зарабляць». Ганс быў яўна збянтэжаны. Ён жмаў, паціраў рукі, падымаў плячыма. Усе заўважылі збянтэжанне старога, і гэта прымусіла паверыць у яго віну нават тых, хто сумняваўся. «Трэба б зрабіць у яго вобыск», – шэптам сказаў рыжы фрыц, нахіляючыся да вуха іншага рыбака. «Я гэта тонка арганізую». І, звярнуўшыся да Ганса, ён сказаў: «Як ты не баішся жыць у такой разваліне? Падзьме добры нортост і цябе расцісне ў праснак». «Сцэны товстыя, як-небудзь дажыву», – адказаў Ганс. «А калі расцісне?» – не супакойваўся фрыц. «Табе, старыку, можа, гэта і абыякава, а з нас спытаюць: навошта не прынялі мер бяспекі? Шчэ пад суд аддадуць. Трэба аглядзець тваё жытло». «Што ж яго аглядаць?» – разгублена прамавіў Ганс.
Ён ужо не сумняваўся, што наведвальнікі ў чымсьці яго падазраюць і прыйшлі не проста так. Прыходзьце заўтра, калі будзе светла, і агледзьце, калі жадаеце. Навошта заўтра? Мы і сёння можам аглядзець. Ды бо цёмна, лесвіцы разбураныя, ушыбіцца можаце. Ну што за спешка, права. Паўсотні гадаў жыў, а тут раптам адну ноч не перажыць. Людвіг ужо зразумеў ваенную хітрасць Фрыца і засуётыўся. А ты ліхтар запалі. Ліхтар, у мяне алею няма, але Фрыц ужо шарыў па круглай пакоі. Алею, вось ліхтар, а вось і алей. Ты што ж стары, хітры ж. Фрыц хутка наліў алею, запаліў ліхтар. Ідзём. Усе падняліся і пайшлі за Фрыцам. Ганс, цяжка ўздыхаючы і шаркаючы нагамі, ішоў следам за імі, падымаючыся ў паўцемры па сырым, зношаным прыступкам вінтавой лесвіцы. У пакоі другога паверха ляжаў розны хлам, пакрыты пылам і смеццем абваленай тынкоўкі. Скрозь пабітыя шыбы вокнаў дзьмуў вецер. Святло спудзіла некалькі кажанаў, і яны закалаціліся па сцэнах, зрываючы пыл і павуціну. Фрыц уважліва аглядаў кожны куток, перабіраў смецце цяжкімі рыбацкімі ботамі, потым асвятляў сцэны і казаў: «Глядзі, якія расколіны», але нічога падазронага ён не знайшоў. «Ідзем на трэці паверх». «Ды няма там нічога», прамавіў Ганс. Але Фрыц, не слухаючы яго, ужо лез у верхні пакой. Тут вецер пранізаў наскрозь, прасочваючыся не толькі праз адкрытыя праёмы вокнаў, але і ў вялізныя шчыліны. «Ты, здаецца, памыліўся, Людвіг», ціха сказаў Фрыц. «А вось паглядзім», гучна адказаў Людвіг і, азлаваўшыся, стукнуў Фрыца. «Нясі сюды ліхтар». «Што гэта такое? На сетку не падобна», сказаў гучна Фрыц, ужо не лічачы патрэбным хаваць мэту прыходу. Ліхтар асвяціў паліцу і катэлок, які стаяў на ёй, прыкрыты дошчачкай. Фрыц падымаў дошчачку і зазірнуў у катэлок. Там ляжала нейкая студзяністая вадкасць, якая нагадвала ікру жабаў. «Хадзем, Людвіг, гэта нейкая перакіслая благота. Я ж табе казаў, што ты памыліўся». Людвіг ужо сам злаваўся на сябе, што пачаў усю гэтую гісторыю і апынуўся ў дурнях. Каб адцягнуць момант свайго пасрамлення, ён выцягнуў з цёмнага вугла Ганса і груба закрычаў на яго: «Што ты трымаеш у гэтым катле?» Да агульнага здзіўлення пытанне Людвіга прывяло Ганса ў крайняе замяшанне. Ад хвалявання ў старога трымцела ніжняя сківіца. Безладна ён прашаптаў некалькі слоў і змоўк. Гэта ўзбудзіла цікавасць да змясціва катла ў астатніх рыбалаваў. «Што ж ты маўчыш?» – не сцішваўся Людвіг. «Ды ты ведаеш, куды трапіш за такія справы?» – фантазіраваў ён, натхнёны збентажнасцю Ганса. «Не пытайцеся, прашу вас», – прамавіў Ганс паніклым голасам. «Тут няма ніякага злачынства, але я даў слова». Гэтыя словы зрабілі на ўсіх ашаламляльнае ўражанне. Неўзабаве яны апынуліся перад нейкай загадкай. Трыумфуючы, Людвіг акуратна ўзяў гаршчок і, загадаўшы Фрыцу свяціць ліхтарам, спусціўся ўніз. «Гэта, здаецца, будзе цікавей за скрадзеныя сеткі», сказаў ён узбуджана Фрыцу, ставячы гаршчок на стол каля каміна. «А цяпер», звярнуўся ён да Ганса, «ты павінен расказаць нам усё». «Але я даў слова. Тады ты пойдзеш у турму». «За што ж? За вось гэта. Ты быў у нас даўно пад падазрэннем. Недарэмна ты стаў паўнець. Няўжо вы гэта ведаеце?» Людвіг нічога не ведаў. Але ў гэты восеньскі вечар ён нечакана адкрыў у сабе здольнасці дэтэктыва. «Так, мы ведаем усё», упэўнена адказаў ён. «Калі ты не будзеш адмаўляцца, то мы, можа быць, і не адправім цябе за краты». Стары быў скрушаны. Ён нізка апусціў галаву, стаяўшы маўкліва, сказаў: «Я не хацеў парушыць слова і зрабіць непрыемнасць таму, хто пашкадаваў мяне старога, і быў маім дабрадзеем, але калі вы ўжо ўсё ведаеце, гэта вечны хлеб, які я атрымаў ад прэсара Броя. Онанацаць, калі Людвіг імеў здольнасці дэтэктыва, то яму не хапала прафесійнага досведу. Забыўшы сваю ролю, ён у поўным здзіўленні спытаў: «Вечны хлеб? Што гэта такое?» Пачуўшы гэтае пытанне, зададзенае з шчырым здзіўленнем і в оклічы іншых рыбакоў, Ганс зразумеў, што яны нічога не ведалі пра вечны хлеб і што, відавочна, іншае падазрэнне прывяло іх сюды і выпадкова адкрыло тайну, якую ён старанна заховаў. Каб яшчэ ён не назваў прозвішча прафесара. Але адступаць было ўжо позна, і адразу згорблены Ганс цяжка апусціўся на лаву. «Слухайце, я скажу вам усё». «Шчаслівы Ганс. Я вельмі меў патрэбу, больш за тое я галадваў», так пачаў сваё прызнанне стары Ганс. «Аднаго вечару, калі я ад галадання не мог выйсці з дому, нехта пастукаўся да мяне. Я адчыніў дзверы і ўбачыў перад сабой старога прафесара Броера, які, як вы ведаеце, жыве непадалёк ад нашай вёсачкі ў сядзібе». «Ведаем, кажы далей», нецярпліва перапыніў Ганса Фрыц.
Прафесар Броер сказаў мне: «Я магу накарміць цябе, Ганс, накарміць на ўсё жыццё, калі толькі ты дасі мне слова нікаму не казаць пра гэта». Я даў яму клятву, стары цяжка ўздыхнуў, якую цяпер парушыў. Тады Броер дастаў з-пад плашча банку і працягнуў яе мне. «У гэтай банцы, — сказаў ён мне, — знаходзіцца вечны хлеб, або цэста. Калі ты з'еш палову гэтага цэста, то будзеш сыты ўвесь дзень, а праз суткі цэста сама стане нарастаць, і банка зноў будзе поўная». «Не бойся, Ганс, — сказаў прафесар, — гэта не шкоднае цэста, не глядзі, што яно некрасіва выглядае, цэста пажыўнае і смачнае. Паспрабуй». Я не адважваўся. Тады прафесар сам адкусіў і сказаў: «Ну бачыш, я жывы і здаровы». Ён пакінуў мне банку і прасіў наведвацца да яго і расказваць, як я сябе адчуваю. Потым ён пайшоў. Рыбакі слухалі апавед Ганса з такой напружанай увагай і здзіўленнем, што многія з іх нават адкрылі рот. «І што ж было далей?» — нецярпліва спытаў Фрыц, ерзаючы на стуле. «Я доўга не адважваўся дакрануцца да цэста», — працягваў Ганс. «Яно так падобна на жабіныя ікрынкі, аж не па сабе станавілася. Некалькі разаў я падыходзіў да банкі, але не мог перамагчы агіды. Ад голаду мне не спалася. Пад раніцу, калі спазмы пачалі звадзіць страўнік, я вырашыў усё роўна паміраць і, зачарпнуўшы лыжкай, праглынуў кавалак цэста. Яно аказалася даволі смачным і нагадвала растэрты печаны яблык. Не прайшло і хвіліны, як я адчуў поўную сытасць. Сілы хутка вярталіся. У думках, падзякаваўшы прафесару за яго цудоўны падарунак, я моцна заснуў і прачнуўся бадзёрым і здаровым. «Ацта, ты паглядзеў на цэста». Я з'еў менш за палову, а да ранку слоік быў поўны даверху. З таго часу я пачаў добра харчавацца і хутка паправіўся. Здавалася, што слухачы акамянелі ад здзіўлення. Але калі стары скончыў свой апавед, усе прыйшлі ў рух, загаварылі, замахалі рукамі, падпрыгнулі з месцаў. «Гэта што ж атрымліваецца, як скацерць-самабранка? Так, калі б нам далі такі скарб, то больш нічога на свеце не трэба. Ні табе зямлю араць, ні табе ў моры баўтацца. Ляжы на лаўцы ды цэста закладай у рот. А па нашых безрадкінскіх месцах, дзе і бульба дрэнна расце». Калі першае хваляванне некалькі ўлеглася, ўсіх ахапіла сумненне. Ці магчыма гэта? Ці не падманвае іх стары Ганс? Занадта незвычайнай, цудоўнай здавалася гэта казка пра вечны хлеб. «А ты не хлусіш, стары?» — строга спытаў Людвіг. «Навошта мне хлусіць, я магу пры вас паесці». І Ганс, зачарпнуўшы лыжкай, з апетытам праглынуў вялікі кавалак густога цэста. Усе глядзелі на яго з такім выглядам, нібы ён глытае жывую змяю. Быць можа, хто з вас хоча паспрабаваць, але ніхто не адважыўся. Аднак недавер быў зламаны. Усе зноў пачалі абмяркоўваць гэтае незвычайнае здарэнне, зайздросцячы шчасліваму Гансу. Жанчыны і дзеці, хвалюючыся пра доўгую адсутнасць мужоў і бацькаў, знайшлі іх і хутка напоўнілі ўсю пакой. Да поўначы ўжо ўся рыбацкая вёска ведала пра незвычайную навіну, і размовы ішлі да раніцы. А рана раніцай, яшчэ да ўсходу сонца, да старога маяка пацягнулася сапраўднае паломніцтва. Кожны хацеў паглядзець на цудоўны вечны хлеб і наколькі ён вырас за ноч. Фрыц і Людвік увесь час вартавалі каля банку і цяпер былі сведкамі таго, што сапраўды цэста падышло як закваска і запаўніла ўсю банку. Фрыц першым вырашыў паспрабаваць цэста і пераканаўся, што яно вельмі смачнае і пажыўнае. Ніколі яшчэ круглая кімната маяка не бачыла столькі народу. Цяпер тут ішло бесперапыннае пасяджэнне. Рыбакі не маглі змірыцца з тым, што такі скарб належыць толькі Гансу. Пасля доўгіх спрэчак яны вырашылі паслаць дэпутацыю да прафесара Броера, каб распытаць яго пра хлеб і папрасіць надзяліць гэтым хлебам усіх. Дэпутатамі былі выбраны Фрыц, Людвік і настаўнік Отто Вейсман, як самы грамадны і начытаны чалавек у вёсцы. Ганс прасіў узяць і яго, каб ён мог апраўдацца перад прафесарам. Прафесар Броер быў вучоны з сусветным імем. Яго працы ў галіне біяхіміі, якія ўражвалі сваёй смеласцю, выклікалі спрэчкі і ў той жа час жывейшую цікавасць сярод вучоных Еўропы і Амерыкі. Некалькі гадаў таму назад, будучы старым, але яшчэ вельмі бадзёрым чалавекам, ён нечакана для ўсіх пакінуў чытанне лекцый у Берлінскім універсітэце і выдаліўся на спакой, як казаў ён, выбраўшы сваім месцажыхарствам аддаленую ад цэнтра мясцовасць і пабудаваўшы сабе невялічкі домік на востраве Фэр. Бліжэйшым сваім сябрам ён казаў, што адыходзіць ад земных турбот, каб заняцца лабараторнымі вопытамі над вырашэннем адной задачы сусветнай важнасці. Аднак у чым палягала гэтая задача, ён нікому не казаў.
У нашых універсітэтах не без болю, казаў ён сваім сябрам, можна працаваць толькі па шаблоне. Усякая рэвалюцыйная навуковая думка выклікае трывогу і апасенні. За вамі сучаць асістэнты, студэнты, лабаранты, дацэнты, карэспандэнты, рэктар і нават прадстаўнікі царквы. Паспрабуйце пры такіх умовах рэвалюцыянізаваць навуку. Вас высмяюць, утопяць у інтрыгах раней, чым вы дасягнецца якога-небудзь выніку. Там я свабодны. Пра мае памылкі ніхто не даведаецца, мой канчатковы паспех будзе гаварыць сам за сябе. І ён адышоў ад мітусні, спыніўшы ўсякія зносіны, нават перапіску з вонкавым светам. Рыбакі вёскі, па суседству, з якой ён пасяліўся, не ведалі пра сусветную вядомасць прафесара, ды і ўвогуле вельмі мала ведалі яго, так як ён практычна нікуды не паказваўся. Зрэдку, раніцай ці на заходзе сонца, яго можна было бачыць бадзяльнага сярод пустынных дзюн. Яго лічылі незразумелым, крыху дзіўнаватым старцам і толькі, і нечакана ў руках гэтага старца апынулася багацце, якое можа зрабіць шчаслівымі ўсіх. Дэпутатаў рыбакоў ахапіла невольная боязь, калі яны падняліся на невялікі пагарак і ўбачылі белы дамок сярод убогага сада, які ўзвышаўся над нізкім плотам з дзікага каменю. Як жа сустрэне ён іх? Падорыць ці ён ім вечны хлеб, як падарыў Гансу? Настаўнік асцярожна націснуў на вароты. Яны былі адкрыты і ўвайшоў у сад. За ім увайшлі Фрыц і Людвік. Ганс плёўся ў хвасце з выглядам чалавека, якога вядуць на суд. Насустрач увайшоўшым кінуліся дзве аўчаркі, незвычайна тлустыя. Глянь, ад'еліся. Цэста іх, напэўна, карміць, заўважыў Фрыц. Якія тоўстыя. Калі ў яго цэста сабакі ядуць, то няўжо ж ён людзям адмовіць? На брэх сабак выйшаў дужы, свежы старык гадоў 60, з добра захаванымі русымі валасамі на галаве і сівой барадкай. Гэта і быў прафесар Броер. Ён адганіў сабак і радушна спытаў рыбакоў, што ім трэба. «Мы прыйшлі прасіць, ці не можаце выдаць нам вечнага хлеба», сказаў Отто Вейсман, які рашыў дзейнічаць напрамкі. Калі толькі гэты хлеб сапраўды валодае такімі ўласцівасцямі, як сцвярджае Ганс. Твар прафесара Броера раптоўна змяніўся. Ён нахмурыў бровы і так сверкнуў вачыма на Ганса, што той сагнуўся і задрыжэў. «Спадар прафесар, я не вінаваты», — усклікнуў Ганс, прыціскаючы далоні да грудзей. «Яны хітрасцю выманілі ў мяне тайну». «Так, ён не вінаваты», — пацвердзіў Фрыц і распавёў прафесару, як імі была выпадкова адкрыта тайна вечнага хлеба. Твар прафесара некалькі праясніўся, але ўсё ж працягваў заставацца нахмурым. Ён маўчаў некалькі хвілін, відавочна разважаючы над створанай сітуацыяй. Гэтае маўчанне здавалася дэпутатам мукітна доўгім. Нарэшце прафесар загаварыў. «Ганс мае рацыю. 1 кілаграм цэста можа карміць чалавека ўсё жыццё і застацца ў спадчыну сыну. Наўрад ці вы зразумееце, калі я пачну вам тлумачыць, з чаго яно зроблена. Ды гэта для вас і не важна. Вядома, нам важко яго ісці», — адказаў Людвіг. «Значыць, вы дадзіце яго нам?» Не дам. Па меншай меры зараз не магу даць». Фрыц і Людвік завяліся. «Але чаму ж Гансу? У вас вось і сабакі, якія тлустыя, таксама, напэўна, ядуць ваша цэста». «Так, ядуць», — адказаў Броер. І, спыніўшы паднятай рукой Фрыца, які хацеў загаварыць, прафесар уладным тонам, якога ад яго нельга было чакаць, сказаў: «Пачакайце гаварыць і выслухайце мяне ўважліва. Я ўсё жыццё прысвяціў таму, каб вынайсці гэты хлеб, які б выкарыстаў ад голаду ўсё чалавецтва. Для вас я працаваў над стварэннем гэтага хлеба, і вы яго атрымаеце. Мне здаецца, я ўжо дасягнуў мэты, але вопыты яшчэ не завершаны, а пакуль яны не завершаны, я не магу раздаваць хлеб направа і налева». «Але Ганс, гэта таксама вопыт», — сурова перапыніў Фрыца прафесар. «Я правадзіў вопыты на жывёлах, вось на гэтых сабаках і марскіх свінках. Потым я правадзіў вопыт над самім сабой. І, пераканаўшыся ў поўнай бяспекі, вырашыў правесці вопыт над Гансам. Але гэта яшчэ не ўсё. Я сам яшчэ не вывучыў усіх уласцівасцяў хлеба. Магчыма, працяглае харчаванне ім акажацца шкодным для здароўя. Не спяшайцеся зайздросціць Гансу. Я не ведаю, як будзе павадзіць сябе праз месяц. Можа быць, яно скісне і стане нягодным для ежы. Таму я кажу, пачакайце яшчэ крыху. Жылі ж вы без гэтага цэста. Можаце пачакаць яшчэ некалькі месяцаў. Я абяцаю вам, што вас, вашу вёску, я забяспечу хлебам першымі, але пры адной умове. Калі вы захаваеце гэтую сакрэтнасць і не разгалосіце сярод рыбакоў з суседніх вёсак. Калі мне стане вядома, што яшчэ хоць адзін чалавек даведаўся пра вечны хлеб, я знішчу хлеб у Ганса і з'еду адсюль.
Гэта маё апошняе слова. Спадар прафесар, сказаў настаўнік, але як? Ніякіх перечанняў, рэзка перапыніў Броер. Я не пра тое. Мне хацелася ведаць, як усё ж такі гэты хлеб расце. Я, бачыце, тутэйшы школьны настаўнік і, магчыма, змагу зразумець. Я, бачыце, адказаў Броер, прафесар Берлінскага універсітэта, але мне самому спатрэбілася 40 гадоў працы, каб зразумець гэта. Ну, як вам растлумачыць? Калі вы разрэжце на палову дажджавага чарвяка, то абедзве паловы адрастуць і з'явяцца 2 новыя чарвякі. Зразумела? Нешта падобнае адбываецца і з цэстам. Мяне чакае праца. Да пабачення. Так, памятайце ж пра мае ўмовы. Ці некалькі месяцаў цярпення і маўчання, і вы ўсе атрымаеце хлеб, ці ж вы не атрымаеце нічога. І, кіўнуўшы галавой, прафесар пайшоў у дом. Разачараваныя дэпутаты тыркаліся на месцы. Каротка і ясна. Сказаў разачараваны Людвік. Замест цэста можаце разрэзаць дажджавых чарвякоў. Адна палавінка на жарэнне і есці, а другая на вырастанне. Ды гэта ж для прыкладу сказана, запярэчыў настаўнік. Прыкладамі сыты не будзеш. Сабакі для вопыту, Ганс для вопыту. Чаму ж мы непрыдатныя для вопыту? Не, гэтая справа я так не пакіну. Засмучаныя дэпутаты пайшлі назад, каб паведаміць аднавязкуцам сумную вестку пра адмову. Ганс становіцца хлебагандляр. Трывога ў вёсцы не спынялася. Усім здавалася несправядлівым, што вечным хлебам валодае адзін Ганс. Рыбакі сабраліся на сходзе, вырашылі абвясціць цэста агульнай уласнасцю, рэквізаваць і падзяліць парону. Але Шульц, старшыня, прызнаў гэтае рашэнне незаконным і адмовіўся прывесці яго ў выкананне. Асабліва хваляваліся Людвік і Фрыц. Яны нават асмельваліся сцвярджаць, што з законом не варта лічыцца, бо, калі пісаліся законы, пра вечны хлеб не ведалі. Аднак большасць баялася стаць самавольцамі і парушальнікамі закона і нажаць бет, калі пра самавольны законатворчы акт даведаецца цэнтр. Падчас аднаго з такіх сходаў хтосьці паведаміў навіну, што злодзеі ўжо двойчы выкрадалі ў Ганса частку цэста. Злодзеі былі, відаць, сумленныя, бо бралі толькі не больш за 30 грамаў. «Знайшліся ж разумныя людзі», — сказаў Фрыц. «Я б нават гэта і крадзежом не назваў. Цэста не можа належаць аднаму чалавеку. Я даўно гэта сцвярджаю». Пасля таго, як Людвік даведаўся пра крадзеж цэста, у яго моцна засела ў галаве думка выкраць у Ганса кавалак цудоўнага цэста. У адну цёмную ноч ён узяў з сабой вяраўку і адправіўся да маяка. Яму ўдалося закінуць вяраўку з вузлом на канцы ў адну са сценавых шчылін, падцягнуцца на руках і пралезці ў пакой, дзе захоўвалася цэста. Калі ён працягнуў руку ў цемры да той паліцы, на якой стаяў гаршчок, невядомае стварэнне кінулася на яго з незвычайным крыкам і падрапала яму твар і рукі. Людвік ад нечаканасці крыкнуў, адступіў назад і зваліўся ўніз па лесвіцы. На шум выйшаў Ганс з ліхтаром у руцэ. «Што ты тут робіш, Людвік?» – спытаў стары. Я хацеў злавіць злодзея, які крадзе ў цябе цэста, але гэта, напэўна, сам чорт. Ён падрапаў мне ўвесь твар сваімі кіпцюрамі. У чорта, праўда? Людвік не верыў і таму прапанаваў Гансу пайсці ў верхні пакой з ліхтаром і аглядзець яго. Калі яны падняліся наверх, то ўбачылі вялікага чорнага ката, які злуецца на іх і варчыць. «Вось табе і злодзей», – здзівіўся Людвік. «Няўжо і катам падабаецца гэтае цэста?» І з горыччу падумаў, яны, напэўна, не зважаюць на дурныя законы. Але ледзь не трапіўшыся на месцы злачынства, ён больш не спрабаваў скрасці цэста. Аднак справа хутка набыла іншы паварот. Ганс меў хлеб і не галадаў. Але ў яго зваліліся з ног старыя боты, зношаная адзежа распаўзалася на напаўненым цэле. Ён не меў дроў і быў вымушаны мерзнуць у сваім паўразбураным маяку. Карацей кажучы, ён заставаўся бедняком, хоць і сытым бедняком. Гэтым скарысталіся вясковыя багацеі. Яны пачалі наўперавер прапанаваць яму прадаць ім цэста за новыя боты, футра, дровы. Ганс доўга трымаўся і не паддаваўся гэтым спакусам. Аднак, калі ў сярэдзіне снежня насталі моцныя марозы, ён не стрымаўся і пачаў гандляваць цэстам. Сам ён ужо дастаткова ад'еўся, стары арганізм не патрабаваў шмат. Ганс не з'ядаў за дзень паловы цэста, і ў яго заставаўся невялікі лішак. Гэты лішак ён пускаў у гандлёвы абарот, прадаючы кожны дзень камусьці частку цэста. На куплю цэста усталявалася чарга. Чым далей ішоў гандаль, тым больш ахопліваў Ганса дух набытку. Ён запытваў усё большую цану, гандляваўся як ліхвяр. Яго лаялі, але плацілі. Нельга ж адстаць ад іншых. У Ганса з'явілася сапраўднае захапленне нажывай.
Ён нават зменшыў свой дзённы паёк, каб пашырыць гандаль, і крыху схуднеў. Затое ў яго з'явіліся цяжкія куфары, набітыя футрамі і кафтанамі, у каміне гарэлі вялікія паліны дроў, а ў маленькай скрынцы пад ложкам раслі стосы грошай. За якіх-небудзь 2 месяцы Ганс зрабіўся самым багатым чалавекам у вёсцы. Ён нават памаладзеў ад прыпаложанага шчасця. Цяпер ён пачаў баяцца смерці, апасаючыся, каб стары маяк насамрэч не раздушыў яго, купіў новы домік, перабраўся туды і наняў служанку, каб яна мыла яму бялізну, даглядала за гаспадаркай і варыла каву, якую ён піў, як сапраўдны багацей. Пераймаючы пастара суседняй вёскі, які піў па раніцах каву са вяршкамі. Ганс выпісаў сабе з горада радыёпрыймач з пакаёвым гучнагаварыцелем. Цэлы дзень сядзечны ў зручным крэсле, папыхкваў трубачкай і з самазадаволенай усмешкай слухаў, што робіцца ў белым свеце. Яго нават не мучыла сумленне. Калі зрэдку ён успамінаў пра прафесара Броера, то думаў, што ж дрэннага я зрабіў. Прафесар накарміў, але не апрануў мяне. Ды і трэба падумаць і пра іншых. Несправядліва сапраўды аднаму валодаць цэстам. Рыбакі таксама былі задаволены. Праўда, цэста было мала. Да цэста давадзілася дадаваць хлеб і рыбу, але ўсё ж цэста было добрай падтрымкай у гаспадарцы. Толькі некалькі беднякоў не мелі сродкаў, каб купіць цэста. Адзін з іх, наслухаўшыся прамоў пра тое, што вечны хлеб павінен быць агульнай уласнасцю, паспрабаваў было ажыццявіць гэта на практыцы, запусціўшы руку ў банку з цэкстам, якая стаяла выпадкова ў адкрытым чуланчыку, але быў злоўлены на месцы, збіты гаспадарам багатым рыбаком і аддадзены пад суд за крадзеж. Да яго здзіўлення усе рыбакі, якія купілі цэста, былі вельмі абураны ягоным учынкам. Ён спрабаваў апраўдвацца, паўтараючы іх жа словы пра агульнае дабро, але яму не ўдалося нікога пераканаць. Калі цэста будуць раздаваць бясплатна, адказвалі яму, тады яно і будзе агульнай уласнасцю. Як жа ты хочаш сілай бясплатна атрымаць тое, за што мы плацілі грошы? А ты ведаеш, што такое для нас грошы? Гэта цяжкая праца рыбака, поўная небяспек. Ты не цэста скраў, а наш цяж. І злодзей быў асуджаны са ўсёй строгасцю закона. Ва ўсялякім выпадку у прыгаворы вясковыя суддзі не пісалі, якое ён скраў цэста. Рыбакі ўсё ж такі заховалі таямніцу вечнага хлеба ў межах сваёй вёскі. Ім хацелася жыць лепш за суседнія вёскі. Прытым яны спадзяваліся, што прафесар хутка ўсіх іх забяспечыць цэстам у дастатку. І яны хавалі ад Броера пакупку хлеба Ганса. Аднак прафесару хутка ўсё стала вядома. І не толькі яму. Аднойчы Броер сядзеў у сваёй лабараторыі, калі яму сказалі, што яго чакае нейкі малады чалавек, прыстойна, па-гарадскаму апрануты. Прафесар паморшчыся. Ён не любіў, каб яму перашкаджалі працаваць. А тут яшчэ гарадскі касцюм невядомага наведвальніка. «Скажыце, што мяне няма дома», — адказаў ён слузе Карлу. «Я сказаў, малады чалавек адказаў, што будзе чакаць, пакуль вы вернецеся». «Скажыце ў такім выпадку, што я сёння не вернуся», — раздражнёна адказаў Броер і паглыбіўся ў заняткі. На наступную раніцу слуга Карл далажыў, што прыйшоў учарашні наведвальнік і зноў прасіць прыняць яго. І слуга працягнуў візітную картку. Прафесар, бачачы, што не адчэпіцца ад настырнага наведвальніка, уздыхнуў і выйшаў у гасцёню. Сустрэў яго малады, чыста выбрыты чалавек з вялікімі круглымі акулярамі на носе, апрануты з перабольшанай элегантнасцю. «Прабачце, дарагі прафесар», — хутка пачаў наведвальнік, «што я парушыў вашу адзіноту. Я вельмі заняты і магу надаць вам не больш за 5 хвілін», — суха адказаў прафесар. «Я вас не затрымаю. Я карэспандэнт берлінскай газеты». Малады чалавек назваў адну з буйных газет. Прафесар незадаволена крэкнуў, даведаўшыся, што мае справу з карэспандэнтам. «Рэдакцыя даручыла мне пагутарыць з вамі наконт вашага вялікага вынаходніцтва». «Якога вынаходніцтва?» — насцярожыўся Броер. «Вынаходніцтва вечнага хлеба, вядома, бо гэта адкрывае такія грандыёзныя перспектывы». «Як і вы пра вечны хлеб», — крыкнуў прафесар, зусім пабагравеўшы. «Адкуль вы гэта ўзялі? Усё гэта глупства, пустыя размовы. Нічога падобнага да вечнага хлеба я не вынаходзіў». Малады чалавек выслухаў гэты гарачы маналог са спакойнай усмешкай, якая яшчэ больш раздражніла прафесара. «Паважаны прафесар», — адказаў ён, «мы не асмеліліся б пранікаць у таямніцы вашай творчасці, калі б іх не адкрыў нам выпадак. Гэта здарылася насуперак нашай волі». «Які выпадак?» — спытаў прафесар, адчуваючы, што яго таямніца сапраўды раскрыта.
Вы далі ў выглядзе досведу частку вечнага хлеба, або цэста, як яго называюць, стараму рыбаку Гансу. Ганс пачаў гандляваць гэтым хлебам сярод сваіх аднавяскоўцаў. «Не можа быць», — усклікнуў прафесар. «На жаль, гэта так, ён не апраўдаў вашага даверу». Адна з жонак рыбакоў не вытрымала і паслала кавалачак цэста ў суседнюю вёску сваёй беднай, хворай маці. Другая дачка гэтай маці, якая жыве з ёй, напісала пра цудоўнае цэста свайму брату ў Берлін. А ён, якая шчаслівая для нас выпадковасць, працуе ў нашай рэдакцыі рассыльным, якая няшчасная для мяне выпадковасць, ціха прамавіў прафесар. Такім чынам, наша газета даведалася першай пра вынаходніцтва, якому наканавана перавярнуць свет. Навіна была настолькі ашаламляльнай, што, прызнацца, мы не паверылі словам нашага кур'ера, і рэдакцыя камандзіравала мяне на месца, каб праверыць усё. Усялякія адмаўленні былі бескарысныя. Прафесар панура схіліў галаву. «Працягвайце. На месцы я даведаўся, праўда, ужыўшы некаторую хітрасць, што ўсё сапраўды так, як казаў рассыльны. Вечны хлеб існуе ў прыродзе». Броер парывіста падышоў да маладога чалавека і моцна сціснуў яму руку. «Паслухайце, задзіраючыся, — сказаў ён, — вельмі прашу вас, не паведамляйце нічога ў газетах. Гэта можа нарабіць неўмоўных бедаў. Абяцаю, даю вам слова, што вы першыя даведаецеся пра маё вынаходства, калі я палічу гэта своечасовым. Я сам напішу вам пра гэта». Малады чалавек з удзельнай усмешкай на твары адмоўна пакруціў галавой. «На жаль, гэта немагчыма, паважаны прафесар. У газеце ўжо была змешчана нататка. Мы не маглі ж чакаць, пакуль такую сенсацыйную навіну перахопяць іншыя газеты. Вам усё толькі б сенсацыі. З горыччу прамовіў Броер. Ну, напішыце іншы артыкул, што пры праверцы на месцы чуткі апынуліся ўздорам. Зараз ужо позна. Сюды наведацца іншыя карэспандэнты. Так ці інакш я пагавару з рэдактарам і зраблю ўсё магчымае. Але паслуга за паслугу. Я прасіў бы вас паведаміць мне хоць бы кароткія звесткі пра сутнасць вашага вынаходства. Не для неадкладнага апублікавання, а на выпадак, калі не ўдасца патушыць гэтае пытанне. Каб, прынамсі, у нашай газеце першай з'явіліся нейкія падрабязнасці пра гэтае вынаходства». Броер у хваляванні прайшоўся па пакоі. Жадаючы зобраць карэспандэнта, ён вырашыў задаваліць ягонае патрабаванне. І пачаў гаварыць, як перад аўдыторыяй, нявольна натхняючыся, а карэспандэнт, адчыніўшы блакнот і выцягнуўшы вечнае пяро, стэнаграфічна запісваў прамову прафесара. Як вам, мабыць, вядома, думка пра стварэнне штучнага хлеба, які вырабляецца ў лабараторыі, даўно займала вучоных, але ўсе яны хадзілі па неправільным шляху, спрабуючы вырашыць пытанне выключна сіламі адной хіміі. Хімія — вялікая навука, вялікая сіла. Але кожная навука мае свае межы. Каб нават хімікам удалося, скажам, атрымаць бялок хімічным шляхам, а рана ці позна гэта, вядома, будзе дасягнута, то праблема харчавання яшчэ не будзе вырашана. Першае пытанне — практычнае. Вучоныя здолелі атрымаць золата хімічным шляхам, здзейсніўшы мару старажытных алхімікаў пра ператварэнне неблагародных металаў у благародныя. Але кошт здабывання грама золата лабараторным шляхам значна перавышае рынкавы кошт таго ж грама звычайнага золата. Навукова вялікае адкрыццё практычна нуль. Другое — тое, што для нашага харчавання патрэбны не толькі бялкі, але і вуглеводы і тлушчы. Стварыць хімічным шляхам усё неабходнае для харчавання арганізма — вырашальная, але надзвычайна складаная задача пры сучасным стане нашых ведаў. І я вырашыў прыцягнуць біялогію на дапамогу. Жывыя арганізмы — тая ж лабараторыя, дзе адбываюцца самыя дзівосныя хімічныя працэсы, але лабараторыя, якая не патрабуе ўдзелу чалавечых рук. І шмат дзясяткаў гадаў таму я пачаў працаваць над культурай найпростых арганізмаў, спрабуючы вырасціць такую пару, якая ўтрымлівала б у сабе ўсе неабходныя для харчавання элементы. Гэтая задача была выканана мною паспяхова роўна 20 гадаў таму. 20 гадаў, і вы маўчалі пра гэта? Здзіўлена ўсклікнуў карэспандэнт. Так, маўчаў, бо гэтым было вырашана толькі палова справы. Мае найпрастыя ўяўлялі сабой выдатную ежу. Як аднакаветачныя, яны размнажаліся простым дзяленнем, і ў гэтым сэнсе таксама ўяўлялі сабой вечны хлеб. Але каб падтрымліваць іх вечнае жыццё, патрэбны быў вялікі догляд, патрабавалася асаблівае харчаванне.
А гэта каштавала не менш, чым вырошчваць, скажам, свіней. Словам, маё лабараторнае золата каштавала даражэй, чым звычайнае. І апошнія 20 гадоў я прысвяціў таму, каб знайсці такую культуру найпростых, якая не патрабавала б ніякага догляду і выдаткаў на харчаванне. І вам удалося? Удалося. Але, паўтараю, доследы яшчэ не закончаны. Вось чаму я так настойліва прашу пачакаць крыху з іх апублікаваннем. Я знайшоў і вывеў штучным шляхам такую пароду найпростых аднаклетачных, якія здабываюць усё неабходнае ім для харчавання непасрэдна з паветра. З паветра. Зноў не вытрымаў ад узбуджэння малады чалавек. Але ж якое харчаванне можа даць паветра? Паветра складаецца толькі з азоту і кіслароду. І аргона, і вадароду, працягваў прафесар, і неона, і крыптона, і гелія, і ксенона. Але, акрамя гэтых пастаянных элементаў, у атмасферы знаходзяцца яшчэ ў піраміднай колькасці вадзяныя пары, вуглякіслы газ, азотная кіслата, азон, хлор, аміяк, бром, перакіс вадароду, йод, серавадарод, хларысты натрый, эманацыя радыеактыўных элементаў, радыю, торыю і актынію, затым неарганічны, і звярніце на гэта асаблівую ўвагу, арганічны пыл, бактэрыі. А гэта ўжо мяса. Праўда, добрая кухня. Карэспандэнт нават перастаў пісаць і з здзіўленнем глядзеў на прафесара. Малады чалавек ніколі не думаў, што паветраная пустэча мае такі складаны склад. Праўда, не ўсё ў гэтай паветранай скарбонцы ядомае ў сырым выглядзе, але мае найпростыя бяруць тое, што трэба, перапрацуваюць у сваім арганізме і вырабляюць нам выдатную страву. Прафесар захапіўся і яшчэ доўга гаварыў бы, калі б карэспандэнт сам не перапыніў яго прамову. Маладаму чалавеку не цярпелася. Ён падскочыў са зэдліка, схаваў запісную кніжку і пачаў бегаць па пакоі, варушыўшы свае валасы. Уражліва, незразумела, гэта ж новая эра ў гісторыі чалавецтва. Няма больш голаду, няма беднасці, няма войнаў, няма варожасці. Хацелася б, каб гэта было так, сказаў прафесар. Але я не маю такіх спадзяванняў. Людзі заўсёды знойдуць, за чаго сварыцца. Акрамя хлеба ім патрэбна адзенне, і дамы, і аўтамабілі, і мастацтва, і слава. Але ўсё ж гэта грандыёзна. Як вы думаеце выкарыстоўваць ваша вынаходніцтва? Відавачна, я не буду спекуляваць гэтым хлебам, як Ганс. Вечны хлеб павінен быць агульным здабыткам. О, вядома, вы не толькі вучоны, вы цудоўны чалавек. Вы дабрачынца чалавецтва. Дазвольце паціснуць вашу руку. І малады чалавек моцна паціснуў руку Броера. Дык памятайце ж пра ваша абяцанне, сказаў на развітанне прафесар. О, вядома, зраблю ўсё магчымае і немагчымае. І ён выбег з пакоя. Якія перспектывы, думаў ён, спяшаючы на прычал, і колькі радкоў, колькі можна напісаць артыкулаў, якія ганарары зарабіць. А прафесар Броер сядзе ў сваім кабінеце над тыглямі і калбамі і думаў пра тое, якія непрыемнасці чакаюць яго яшчэ наперадзе. Каралі біржы. У чытальнай зале камерцыйнага клуба панавала цішыня. У гэтае прасторнае памяшканне, уладаранае тоўстымі пухнатымі дыванамі, не даносіўся ніводны гукавы шум з вуліцы. Мяккае матавае святло падала на круглыя сталы з раскіданыя на іх часопісамі і газетамі, запальвала золата салідных пераплётаў у масіўных кніжных шафах, бліскала на шклах акуляраў паважаных людзей, якія разваляліся ў глыбокіх зручных крэслах. Гэтая цішыня парушалася толькі шалестам газетных лістоў, музычным боем гадзіннікаў і кароткімі фразамі, якімі радзей перакідваліся наведвальнікі. Бібліятэчная зала, самае ціхае месца ў Берліне, была каханым кутком вышэйшай грашовай знаці. Сюды прыходзілі яны адпачыць у сваім крузе ад ліхаманкавага шуму дзелавога дня. Трэба было мець капітал не менш за 1 мільён, каб пранікнуць у сцэны гэтага клуба. Роденшток, поўны пажылы чалавек з соннымі заплыўшымі вачыма і лянівымі рухамі, уладальнік вялікага завода сельскагаспадарчых машын, адкінуў у бок газету, патупіў цыгара і млява запытаў свайго суседа, хударлявага, востратварага банкіра Крыгмана. Вы чыталі гэта. Новая эра ў гісторыі чалавецтва. Найвялікшае вынаходніцтва, няма больш голаду. Крыгман маўкліва, рухам ката, які злавіў мышы, схапіў газету і хутка прабег вачыма газетную заўвагу. Адкінуўшы ў бок залатое пенсне, ён з непаразуменнем паглядзеў на Роденштока. Я не зусім разумею, гэта жарт ці чарговая газетная качка. Баюся, што гэта бомба. Бомба страшнай разбуральнай сілы, якая можа падарваць усіх нас. Ці гэта вечны хлеб, хімера. Ды халера, пасля аэрапланаў, рэнтгенаў, радыё і ўсяго іншага, нам пара ўжо прывыкнуць да хімераў. А ад гэтых вучоных чакаць можна ўсяго.
Я ўжо даведаўся. На жаль, адной хімер стала больш. Вечны хлеб сапраўды існуе. Крыгман тым жа рухам, як кот схапіў сваё пенсне, кінуў яго на нос і ўсклікнуў, парушаючы цішыню свяцілішча. Але ж гэта сапраўдны пераварот. Што будзе з нашай эканамічнай сістэмай? Працоўныя, атрымліваючы вечны хлеб, кінуць працаваць. Працоўныя не кінуць працаваць, даволі груба перапыніў Роденшток свайго суразмоўцу. Прадстаўнік старой, даваеннай фірмы Роденшток пагарджаў сваім суразмоўцам у душы, які толькі нядаўна стварыў сабе капітал на валютнай спекуляцыі. Працоўныя не кінуць працаваць, працягваў Роденшток. Акрамя хлеба, ім трэба абувацца і апранацца. Цэны на хлеб упадуць, тады як цэны на прамысловыя тавары паднімуцца, і патрэба прымусіць іх працаваць. Але сапраўды могуць адбывацца жахлівыя пературбацыі. Усе цэны панясуць каласальныя змены. Сельская гаспадарка знішчыцца, сялянам не будзе чаго прадаваць гораду, іх пакупальніцкая здольнасць будзе знішчана, мы страцім велізарны сельскі рынак. Гэта прывядзе да каласальных крызісаў вытворчасці, беспрацоя, хваляванняў рабочых. Цэлыя галіны вытворчасці, якія абслугоўваюць сельскую гаспадарку, вымушаны будуць цалкам спыніць снаванне. Каму патрэбны будуць трактары, сейкі, малацілкі, эканамічныя ўзрушэнні выклічуць сацыяльныя рэвалюцыйныя ўзрушэнні, і, магчыма, уся наша цывілізацыя загінуць у гэтым катаклізме. Вось што такое вечны хлеб? Роденшток маляваў усе гэтыя жахі сваім звычайным спакойным вялаватым тонам, і гэта збівала Крыгмана з толку. Можа быць, Роденшток толькі жартуе. Слухаючы прароцтва старога камерсанта, Крыгман то адкідваў галаву назад, увахадзіў у плечы, то, выцягнуўшы тонкую шыю, выкідваў галаву наперад. «Што ж рабіць?» – спытаў ён. «Знішчыць вечны хлеб увесь да апошняга рэштку», – адказаў Роденшток. І, панізіўшы голас, дадаў: «А калі спатрэбіцца, то знішчыць і пекара гэтага хлеба». Цяпер Крыгман ведаў, што Роденшток не жартуе. Стары камерсант, відавочна, усё абдумаў і прыняў пэўнае рашэнне. Таму ён і казаў так спакойна пра такія страшныя рэчы. На душы ў Крыгмана адлягло. А гэта можна знішчыць. Гэта трэба. І гэтым вырашаецца пытанне. Знішчыць заўсёды лягчэй, чым стварыць. Але як? У гэтай газеце паведамляецца, што вечным хлебам сілкуецца ўжо цэлая рыбацкая вёска. Не можам жа мы яе ўзрываць на паветра. Навошта такія жахі? Мы проста выкупім хлеб у рыбакоў. Гэтыя людзі не разумеюць усё яго каштоўнасці. Яны за ўсё сваё жыццё не бачылі ў руках крэдытнага білета ў 100 марак. Калі ім прапануюць 1000, яны будуць лічыць сябе забяспечанымі на ўсё жыццё. А вынаходнік, гэты прафесар Броер, Роденшток змоўк і затым сказаў праз сціснутыя зубы. Пра яго асобная размова. Роденшток паглядзеў на гадзіннік і працягваў. «Мае агенты ўжо дзейнічаюць. Я паслаў скупшчыкаў хлеба ў рыбацкую вёску. І сёння ў 9 сайр Майер павінен быў прывесці мне навіну пра тое, як ідуць справы. Але ён нешта спазніўся. Суразмоўцы змоўклі. Роденшток павесіў галаву на грудзі і, здаецца, драмаў. Крыгман круціўся на стуле, нешта бурчыў. Погляд яго быў сканцэнтраваны, бровы ссунуты, ён думаў. Вялікі насценны гадзіннік, роняючы мелатычны звон, прабіў 10. Роденшток уздрыгнуў і запаліў патухлую цыгару. У той жа момант у пакой увайшоў малады чалавек у грамадзянскай вопратцы, але з вайсковай выпраўкай. Гэта быў сакратар Роденштока Майер. Роденшток моўчкі паказаў яму на свабоднае крэсла каля сябе і, прыкрыўшы вочы, сказаў: «Гаварыце». Майер, відаць, быў стомлены з дарогі. Ён з задавальненнем апусціўся ў мяккае крэсла, адкінуўся, але адразу ж выправіў спіну і пачаў свой даклад. «Мы не можам пахваліцца паспехам, спадар Роденшток. Нягледзячы на ўсе нашы намаганні і ўгаворы, рыбаловы рашуча адмаўляліся прадаваць нам цэста, як яны называюць вечны хлеб. Яны не жадалі з намі нават размаўляць. І толькі калі мы прапанавалі кожнаму рыбаку па 3000 марак, яны пачалі вагацца. «Скаціны!» – прабурчыў Роденшток. І ўсё ж не пагаджаліся. Давялося падняць цану да 5000, рабаўнікі. Тады двое з іх пагадзіліся. Фрыц і Людвіг, як іх называлі. Прозвішчы іх я яшчэ не ведаю. Ага, ўсё ж пагадзіліся? Так, і з астатнімі пайшло праз цэй. Мы ўжо скупілі цэста ў больш чым паловы рыбакоў і спадзяваліся да вечара закхаць скупку хлеба. Але тут выявілася адна акалічнасць, якая прымане спыніць скупку да атрымання вашых далейшых распараджэнняў. Роденшток падняў павекі і сонна спытаў: «Якая акалічнасць?» Уся аперацыя мела сэнс толькі ў тым выпадку, калі б нам удалося скупіць увесь хлеб да апошняга грама.
Аднак выявілася, што Фрыц і Людвік схавалі частку хлеба на выраз, як яны казалі. Махляры! Пра гэта яны прабалбаліся сваім аднасяльчынам, хваліўшыся перад імі, як, маўляў, добра ім удалося ашукаць скупшчыкаў. А рыбакі, што прадалі нам хлеб без астатку, натуральна былі засмучаны тым, што не паступілі так жа, як Фрыц з Людвігам, і з досады выдалі сваіх аднасяльчан. Няшчасце ў тым, што мы не ведаем дакладнай колькасці запасаў тэста, і таму няма ніякай гарантыі, што нам удасца атрымаць увесь хлеб, асабліва пасля таго, як нас навучылі Фрыц і Людвік. Вось чаму я спыніў далейшую скупку вечнага хлеба. З гэтай жа прычыны я не прыступаў да выканання і другой задачы ў адносінах да прафесара Броера. Твар Родэнштока быў усё яшчэ сонны, але яго бровы ўжо палезлі да пераносіны, збіраючы ў складкі скуру на лбе. Майер ведаў, што значыць гэтая змена, і выцягнуўся яшчэ больш. «Скверна», – ціха сказаў Родэншток, але ў гэтым ціхім голасе ўжо чуліся далёкія ўдары граму. «Скверна», – паўтарыў ён раптам гучна, і твар яго пачырванеў. «Ага, і ты ўмееш хвалявацца». «Не без злосці», – падумаў Крыгман. І раптам падняўшыся, ён узняў уверх указальны палец і схіліў галаву да Родэнштока. «Слухайце мяне, я хачу нешта сказаць». Вочы Родэнштока не спалі, цяпер яны кідалі маланкі, але ён уважліва выслухаў Крыгмана. «Крызісы, рэвалюцыі, войны – гэта ўсё жахліва», – пачаў Крыгман развіваць свой праект. Але тое, што жахліва для мас, можа быць зусім не жахлівым для асобных людзей. Разумны чалавек павінен з усяго выцягваць карысць для сябе, нават з войнаў. «Так, ты не можаш скардзіцца на вайну», – падумаў Родэншток, глядзячы на Крыгмана. Крыгман як быццам зразумеў гэтую думку. «Вось вы, напрыклад, спадар Родэншток, вы падчас вайны перакваліфікавалі свае заводы з вырабу аралаў на мячы і працавалі на абарону». Родэншток зморшчыўся. Гэта была праўда, ён таксама не мог скардзіцца на вайну. «Вы кажаце, што вечны хлеб – гэта бомба», і матнуўшы галавой, Крыгман працягваў. «На бомбах людзі таксама нядрэнна зараблялі. Пакуль там і крызісы, і рэвалюцыі, на гэтым вечным хлебе можна зрабіць добры абарот. Каб не расцягваць размову, скажу прама. Навошта знішчаць вечны хлеб? Лепш будзем гандляваць ім. Купім патэнт на вынаходніцтва ў прафесара Броера, заплацім яму якія заўгодна сумы. Я для такой справы не пашкадую ўсёй наяўнасці майго банка. Арганізуем акцыянернае таварыства па продажы і экспарце вечнага хлеба і нажывём мільярды, перш чым адбудуцца ўсякія там узрушэнні. А тады хай хоць патоп, бо перад намі сусветны рынак. Жарт сказаць, і мы адзіныя манапалісты. Так, гэта мара мроя. Не, вечны хлеб не бомба. Хлеб ёсць хлеб, і ён вельмі добра нас пракарміць. Але мае заводы сельскагаспадарчых машын. Яны ўсё роўна асуджаны. Вечны хлеб існуе, і вы яго ўжо больш не знішчыце. Я думаю, не адзін Фрыц і хто яшчэ там схавалі сабе кусочкі тэсту хоць з гарошыну. З гарошыны праз год, можа быць, вырасце гара. А будзем мы манапалісты, у нас будуць горы золата. Магчыма, вы маеце рацыю, задумена сказаў Родэншток. Майер, паедзьце неадкладна да прафесара Броера. Прапанавайце яму 1,2 мільёна, колькі папросіць, не спыняйцеся ні перад якой цэной. Майер устаў, пакланіўся толькі галавой і, рэзка павярнуўшыся на абцасах, выйшаў. Праз некалькі дзён Майер дакладваў Родэнштоку і Крыгману. Прафесар рашуча адмаўляецца прадаць сваё вынаходніцтва для камерцыйнага выкарыстання. Ён кажа, што марай усяго яго жыцця было вызваліць чалавецтва ад голаду, і ён вырашыў прадаставіць вечны хлеб бясплатна ўсім, хто мае патрэбу. «Ідэаліст», – іранічна сказаў Крыгман. «Проста дурань», – коратка адрэзаў Родэншток. «Вы называлі яму суму, якую мы прапануем за яго вынаходніцтва, называў». «І што ж? Калі я сказаў 1 мільён, ён увесь закіпеў гневам. Калі я сказаў 5, ён выставіў мяне за дзверы. Мне здаецца, ён не зусім нармальны. Ён нават не ўзяў патэнта на сваё вынаходніцтва». «Як не ўзяў патэнта?» – ускрыкнуў Крыгман. «Тады мы з імі лічыцца не будзем. Самі заявім патэнт і будзем гандляваць. Запросім якога-небудзь хіміка з галавой, але без штаноў, дамо яму пару тысячаў, ён нам паклоніцца ў ножкі і зробіць аналіз хлеба. Нешта можна змяніць у складзе хлеба, дадаць нейкія араматычныя дабаўкі, скажам, і справа пойдзе. Гэта ўсё пустое. Але іншыя таксама ведаюць пра хлеб. Не толькі вам могуць прыходзіць у галаву такія геніяльныя камерцыйныя планы», – іранічна сказаў Родэншток. Крыгман задумаўся. «Так, трэба ахоўваць нашы залатарудныя россыпы на востраве Фэр», – сказаў ён. «Але я думаю, што пры нашых грашах і сувязях гэта нам удасца.
Іншыя таксама маюць грошы і сувязі, не здаваўся Радэншток. Але што ж рабіць? Гэта неабходна. І гэтым вырашаецца ўсё. Хіба не так вы казалі? Іншага зыходу не было. Радэнштоку прыйшлося пагадзіцца, і ўжо не спрачаючыся больш, яны пачалі абдумваць план дзеянняў. Залатыя роспы. Фрыц у новым вузкім гарадскім касцюме, які зусім не падыходзіў яго дужай, каржакаватай фігуры, прыехаў з горада і хваліўся перад Людвігам сваімі пакупкамі. Невялічкая пакойчыка нагадвала краму выпадковых рэчаў. «Вось садзіся на гэта крэсла». Людвік недаверліва агледзеў высокае, вузкае крэсла з аксамітным сядзеннем, зробленае з белага паліраванага металу, і прысей. Фрыц нешта павярнуў ззаду, і раптам крэсла слізганула ўніз. Людвік спалохана схапіўся за ручкі, недарэчна падняўшы ногі. Яго жонка і сын засмяяліся. «Вось забаўная рэч, дарагая, але вельмі цікавая. Гэта было зубалекарачэбнае крэсла». Людвік вылез з крэсла і працягваў: «А гэта што? Більярдныя шары? Навошта яны табе? Сын будзе гуляць замест мяча. Ну, вельмі гладкія, спадабаліся мне. А вось, глядзі, труба». Фрыц паказаў вялікую медную трубу. «Эх, блішчыць як золата. Ну, зразумела, купіў нешта жонцы, парасон, аксаміт на сукенку, шубу-лісцю». Людвік агледзеў трубу. «Гуляць умееш?» «Навучуся». «Ты трубу, а я піяніна сабе купіў. Дачка гуляць вучыцца будзе, гэта лепш за тваю трубу». «Што піяніна? У мяне яшчэ на прыстані адна штука ляжыць. Усім вам нос утру. Хочаш, ідзі паглядзім». Людвік згадзіўся, і яны пайшлі, працягваючы хваліцца адзін перад адным сваімі пакупкамі. На прыстані ўжо туляліся рыбаловы. Яны даўно кінулі лоўлю рыбы, і ўсе ператварыліся ў зацятых спекулянтаў з тых часоў, як іх маленькая вёска нечакана зрабілася залатым дном. Фрыц аказаўся хітрэйшым за ўсіх. Ён першы зразумеў, што калі цэста такое дарагое, то харчавацца можна і рыбай, а ўсё цэста вырошчваць для продажу. Апошнім часам ён прадаваў цэста агентам Родэнштока амаль што на вагу золата і вельмі разбагацеў, значна апярэдзіўшы сваіх аднавязкаўцаў. «А ну-ка, пакажы, што ў цябе ёсць», — казалі яны, разглядаючы з зайздрасцю і цікаўнасцю вялікую скрыню. Фрыц з дапамогай некалькіх добраахвотнікаў з рыбалову адкрыў скрыню і выцягнуў адтуль новенькі матацыкл з каляскай. Гэта было нечуванае ў вёсцы відавішча. Усе ахнулі. Ну і Фрыц. Сапраўды, утра ўсім нос. Фрыц завіхаўся каля матацыкла, наліў масла, змазаў, нешта пакруціў. «Калі ж ты навучыўся, няжо паедзеш?» Матур запрацаваў. Фрыц скокнуў на матацыкл і праехаў некалькі крокаў уверх, але на глыбокім пяску колы затрымаліся. Матацыкл пастраляў трохі і спыніўся. Гэта няўдача была сустрэта радасна іранічнымі заўвагамі. Як не біўся Фрыц, ён не мог ажывіць матор. «Нічога, выпішу шафёра, паедзе», і ён пацягнуў машыну ўгару. Людвік ішоў следам, прыкаваны поглядам да бліскучага матацыкла. Зайздрасць раз'ядала сэрца Людвіга. Ён ужо ненавідзіў Фрыца. Тага самага Фрыца, з якім не раз дзяліў смяротныя небяспекі на моры. Не, Людвік не супакоіцца, пакуль у яго не будзе такой жа машыны. Для гэтага толькі трэба дастаць добры кавалак цэста. У Фрыца яшчэ ёсць. Ён сам хваліўся. І Людвік ведае, дзе Фрыц захоўвае гэты скарб. Сёння вечарам Фрыц, верагодна, зноў нап'ецца п'яны і будзе ляжаць як забіты. Сёння ноччу. Людвік не мог дачакацца ночы. Калі ў вокнах патухлі апошнія агні, Людвік пракраўся да дома Фрыца. Сабака залаяў, але хутка заціх, пазнаўшы Людвіга. Ён перачакаў нямнога і пачаў асцярожна выдушваць акно. Шкло званчатала, але ніхто не прачыніўся. Людвік пралез праз акно ў дом і на дотык пачаў прабірацца ў цэмры да новага дубовага буфета, дзе ў Фрыца цяпер заховалася цэста. Дзверца шафы заскрыпела. Людвік замёр. У суседнім пакоі нехта павярнуўся, скрыпнуў ложкам, нешта прамармытаў у сне і захроп. Людвік дастаў невялікі збанок і з каштоўным грузам пачаў прабірацца да акна. У цэмры ён закрануў рукой медную трубу. Яна ўпала з жудасным грукатам. Фрыц прачся і выскачыў са спальні. «Хто тут?» Сілют Людвіга вымалявалася на фоне акна, асветленага ўзышоўшым месцам. «Злодзеі!» У адзін момант падумаў Фрыц, і яго раптам ахапіла незвычайная злосць. Ён аглядзеўся. На стале ляжалі більярдныя шары. Фрыц схапіў адзін шар і, не памятаючы сябе, кінуў ему галаву злодзея. Людвік упаў як падкошаны, апракінуўшыся на зубаўрачэбнае крэсла. Прачнулася спалоханая жонка і прыйшла з ліхтарам. Фрыц аглядзеў злодзея. «Людвік!» з здзіўленнем усклікнуў ён, разглядаючы велізарную рану на галаве. Більярдны шар з такой сілай урэзаўся ў чэрап, што ўвайшоў у яго да паловы і тырчаў з крывавай масы, як велізарнае выпучанае вока.
Жонка плакала. Фрыц разгубіўся. Ён забойца. Што цяпер будзе? Але неўзабаве супакоіўся. «Хопіць табе выць», — сказаў ён жонцы. «Я не ўчыніў ніякага злачынства. Я пачаў абараняцца. Ты скажаш гэта, павінна сказаць. Разумееш? І мне нічога не будзе». Забойства Людвіга ўзрушыла ўсю вёску. Але рыбаловы падтрымалі Фрыца. Кожны абараняе сваю ўласнасць. Яго нават не арыштавалі, і справа была закрыта. Жыццё пайшло сваёй чаргой. Маёр са сваімі агентамі паспяхова скуплялі цэста. Але трэба было спяшацца, каб сюды не наехалі іншыя скупшчыкі. Некалькі падазроных асоб ужо з'явілася. Майеру ўдалося перацягнуць іх на свой бок, прапануючы большую суму. Толькі з адным нядаўна прыбылым скупшчыкам Майеру прыйшлося памучыцца. Гэты скупшчык не ішоў ні на якія перамовы, яго немагчыма было падкупіць. Майер не спускаў з яго вачэй. Скупшчыку ўдалося скупіць больш за 100 грам тэста. І, відаць, ён стараўся з'ехаць з здабычай незаўважаным. Але Майер хадзіў за ім як цень. Аднойчы вечары яны сустрэліся каля берага, недалёка ад старога, цяпер зусім безлюднага маяка. «Вы пераследуеце мяне?» — сказаў невядомы. «Так», — адказаў Майер, «і буду пераследаваць за той пары, пакуль вы не пагадзіцеся на мае прапановы. Я не пушчу вас з выспы, і вы не вынесеце адсюль ні аднаго грама цэста». Скупшчык быў, відаць, чалавеку неспалахлівых. З пагардай прыжмурыўшыся, ён адказаў, апускаючы руку ў кішэню. «Вы мне пагражаеце? Дарэмна. Я ўмею абараняцца». Майер зразумеў жэст скупшчыка і кінуўся да яго. У тую ж хвіліну скупшчык выцягнуў з кішэні рэвальвер. Але Майер паспеў спрытным ударам выбіць рэвальвер з рукі праціўніка. Завязалася рукапашная барацьба. Яны качаліся па пяску, перакідваючы адзін аднаго, як у французскай барацьбе. Маёр быў больш лукі, скупшчык больш моцны. Гэта збалансавала шансы на зыход бойкі. Маёр пачаў стамляцца першым. Выпадкова ён заўважыў, што рэвальвер ляжыць у баку. Перакруціўся 2 разы са сваім праціўнікам з боку на бок, ён апынуўся побач з рэвальверам, які ляжаў на зямлі. Але скупшчык, відаць, здагадаўся пра план Майера і таксама працягнуў руку да рэвальвера. У барацьбе яны вырылі яму, драпаючы пясок рукамі. Нарэшце Майеру ўдалося левай рукой адцягнуць назад галаву ворага, а правай схапіцца за рэвальвер. Аднак праціўнік паспеў сціснуць яму руку. Тады Майер неверагодным выгінам кісці павярнуў рэвальвер да галавы ворага і спусціў курок. Глуха прагучаў стрэл, заглушаны пясчанымі дзюнамі, прыбоем і выем ветру. Барацьба была закончана. Яшчэ раз пралілася чалавечая кроў. Майер аглядзеўся. Кругом было пустынна, ні жывой душы, толькі чайкі спалохана крычалі, нізка пралятаючы над чалавекам і трупам. Майер узваліў труп на спіну, аднёс яго ў будынак маяка, уцягнуў у верхні пакой і кінуў каля таго самага месца, дзе калісьці Ганс заховаў свой скарб, вечны хлеб. Самым упартым супернікам было скончана. Але на яго месца маглі прыехаць іншыя. Майер тэлеграфаваў Родэнштоку, што трэба прыняць нейкія асаблівыя меры, каб паскорыць скупку хлеба. Калі Родэншток прачытаў гэтую тэлеграму Крыгману, той сказаў: «Я ўжо прыдумаў. Назавіце мяне старой мятлой, калі мой сродак не выкачае ўсіх запасаў цэста з лап гэтых скнараў рыбакоў. Яны самі ўсё аддадуць нам, і мы на гэтым яшчэ зарабім». І, як па ўзмахе чараўніцтва ў вёсачцы раптам закіпела новае, незвычайнае жыццё. Падходзілі караблі, нагружаныя лесам і велізарнымі скрынямі. Хутка збітыя будынкі вырасталі вакол вёскі як грыбы. Скора на будынках з'явіліся прыгожыя шыльды: бар, кінематограф, танцавальная зала, яшчэ і яшчэ бар і над самым вялікім будынкам казіно. Жыццё рыбаловаў ператварылася вечнае свята. Жонкі напаўнялі кінематограф, упіваючыся карцінамі раскошы і вольнага жыцця. Крыгман сам падбіраў карціны, а мужы знікалі ў барах і ігральным доме. Атрута азарту моцна захапіла непасрэдныя натуры рыбац, і яны аддаваліся гульні да самаадданасці. Шматлікія ўжо спусцілі ўсё нажытае на спекуляцыях і ў непераадольнай запалу працягваць гуляць і выйграць назад кідалі на ігральны стол апошнюю валюту – цэста, якое прымалася па вазе, як золата. Недалёкі быў той дзень, калі ахопленыя вар'яцкай гарачкай азарту рыбац паложаць на зялёны стол апошні кусочак запаветнага цэста, захаванага імі як скарб. Але планы Майера хутка былі разбураны самым нечаканым чынам. Аднаго цемнага вясновага вечара да старога закінутага будынка маяка падышлі 3 маладыя рыбака. Некалькі гадаў яны працавалі на заводах у Эсене,
Але беспрацоўе апошняга часу прымусіла іх вярнуцца ў вёску і зноў заняцца рыбнай справай. «Зайдзіце сюды», — сказаў старэйшы з іх Іаган, паказваючы рукой на адкрытую, зламаную ветрам дзверы маяка. Усе ўвайшлі і падняліся за Яганам у верхні пакой. «Што гэта тут падалю пахне?» — сказаў Оскар, пацягваючы носам. «Якая-небудзь бадзячая кошка загінула», — адказаў Роберт. «Я вам зараз пакажу гэтую кошку». Іаган запаліў запалку. У слабым, дрыжачым полымі сябры Іагана убачылі лежачы на смецці паўразложаны труп чалавека ў гарадскім касцюме. Яны мімаволі крыкнулі. «Гэта труп аднаго з спекулянтаў, забітага Майерам», — сказаў Іаган. «Я быў сведкам забойства, але справа не ў гэтым трупе. Аднаго спекулянта менш, невялікая страта. Я хацеў пагаварыць з вамі пра іншае. Пойдзем на бераг мора, тут цяжка дыхаць». І калі яны выйшлі на бераг і селі на пясчаную адмель, Іаган пачаў гаварыць. «Вы бачылі труп. Вы ведаеце, што гэта не першае і, верагодна, не апошняе забойства ў нашай вёсцы. Падумайце аб тым, што адбываецца, людзі быццам з розуму з'ехалі. Забойствы, крадзяжы, п'янства, распуста, азарт. Паны Майеры цалкам разбэшчылі нашых старых, ператварылі іх у завзятых спекулянтаў і картэжнікаў». «Так, гэтыя безабраствы пара спыніць», — сказаў Оскар. «Вядома, пара», — згадзіўся Іаган, «але ёсць нешта важнейшае за безабраствы. Гэта вечны хлеб, які і нарабіў усю кутэрму. Навошта сюды прыязджалі паны Майеры і іх прыспешнікі? Навошта яны разбэшчваюць, спойваюць, абыгрываюць у рулетку нашых рыбакоў, каб выманіць хлеб і зарабіць мільёны?» Адгукнуўся Роберт. «Даволі мы цябе зразумелі», — сказаў Оскар, падымаючыся з зямлі. «Нам трэба авалодаць цэстам, сабраць яго як мага больш. Але як гэта зрабіць?» «У гэтым уся справа», — адказаў Іаган. «Мы занадта бедныя, каб канкурыраваць з Майерамі ў скупцы хлеба. Угаварыць даказаць нашым? Не дакажаш. Позна. Грошы і азарт зрабілі сваё. Рыбакі не хутка прачнуцца ад угару. Можа, скрасці?» — прапанаваў Рудольф. Іаган паціснуў плячыма. «Чаму б і не скрасці, калі гэта трэба для справы? Але ці шмат мы скрадзем? Старыя дрыжаць над сваім скарбам. За цэста брат забівае брата. Я прыдумаў нешта, і, можа быць, мне ўдасца дасягнуць мэты». Іаган абярнуўся і паглядзеў на дарогу, якая вядзе ў вёску. Дарога была безлюдная. «Цяпер павінен прыйсці Майер», — сказаў Іаган. «Я прызначу яму тут спатканне, прапануючы свае паслугі па арганізацыі банды, якая магла б абрабаваць рыбакоў, адняць у іх усё астатняе цэста. Спыніць цэста адным ударам, замест таго, каб выгульваць яго ў рулетку. Майер, здаецца, не зусім давярае мне, але план яму падабаецца. Значыць, ты хочаш, — сказаў Оскар, — узяць у Майера зброю, з нашай дапамогай абрабаваць рыбакоў, авалодаць цэстам і адправіць яго беспрацоўным, пакінуўшы гэтага спекулянта Майера з носам?» «Не зусім так», — адказаў Іаган. І, абярнуўшыся яшчэ раз да дарогі, сказаў: «Вось ён, здаецца, ідзе. Схавайцеся ў маяк і слухайце, пра што я буду размаўляць з ім. Можа быць, ваша дапамога мне спатрэбіцца». Оскар і Роберт схаваліся ў будынку маяка. Іаган запаліў люльку і, выпускаючы клубы дыму, спакойна чакаў Майера. Крокі Майера ўжо чуліся за спіной Іагана, але рыбак працягваў глядзець на мора з выглядам чалавека, пагружанага ў думкі. «Добрый дзень, Іаган. Пра што гэта вы так задумаліся?» — паклікаў яго Майер. Іаган ляніва падняўся. «Ах, гэта вы, спадар-спекулянт! Добрый дзень!» Майер нервова кіўнуў і нахмурыўся. Яму не спадабалася гэтае прывітанне. Як грубыя гэтыя людзі. Падумаў Майер і ветліва спытаў: «Ну як нашы справы?» «Справы цудоўныя», — адказаў Іаган. «Цела забітага вамі спекулянта зусім згніло». Майер адразу змяніўся ў твары. «Цела? Забітага мною? Спекулянта? Пра што вы гаворыце, дарагі мой?» «Вось пра гэта самае», — адказаў Іаган, указваючы на маяк. «Пра цела, якое там гніе. Не адмаўляйцеся, Майер, я быў сведкам вашага забойства. Вы не бачылі мяне, але я вас добра бачыў. Я выпадкова блукаў па дзюнах». «Гэта пастка?» — спытаў Майер, адчуваючы, што ў яго халадуюць канечнасці. «Шантаж? Колькі ж вы хочаце за маўчанне?» «Ага, нарэшце вы здагадаліся. Я хачу шмат чаго, спадар-забойца. Не моршчыцеся і слухайце мяне. Па-першае, вы павінны мне аддаць усё сабранае вамі цэста, усё да апошняга кавалачка. Каб вы нічога не схавалі, я сам агляджу вашу кватэру. Гэта дзёрзкасць. Па-другое, не звяртаючы ўвагі на Майера, гаварыў Іаган, вы павінны неадкладна зачыніць усе вашы богаўгодныя установы. Па-трэцяе, аддаць нашым рыбакам усе прайграныя грошы. Пачакайце, гэта яшчэ не ўсё. І па-чацвёртае, вы павінны выбірацца адсюль да чорта на рогі з усім вашым тапельцам».
Даю вам 3 секунды на разважанне. Майер, былы ваенны, прывык да рашучых дзеянняў. Яму нават не спатрэбілася 3 секунд, каб рынуцца на Іагана і зваліць яго з ног. Паваліўшы ворага на зямлю, Майер спрабаваў уцячы, але Іаган, ужо ляжаючы на зямлі, паспеў падставіць нагу. Майер упаў. Праз 2 секунды Іаган ужо сядзеў на ім. Майер адбіваўся адчайна, але на дапамогу Іагану ўжо спяшаліся Оскар і Роберт. Убачыўшы іх, Майер заскрыгатаў зубамі ад злосці. «Здаюся», — хрыпла прамавіў ён. «Адпусціце маю руку, вы зламаеце ее, чорт вас вазьмі. Оскар, абшукаць яго». Оскар выцягнуў з кішэняў Майера 2 рэвальверы. «Ого, цэлая артылерыя! Болей у кішэнях нічога няма, Оскар. Ну, вось цяпер можна і руку вызваліць, усё трэба рабіць у свой час. Прымаеце нашы ўмовы ці аддасцё перавагу легчы побач з вашым паважаным канкурэнтам у маяку?» — спытаў Іаган. «Прыма, ю», — задыхаючыся, адказаў Майер. «Так пойдзем да вас». У суправаджанні Іагана, Оскара і Роберта Майер пацягнуўся па дарозе. Ён займаў асобны домік на краі вёскі. Рыбакі правялі старанны абшук і ўзялі ўсё, як дамовіліся, цэста і грошы. Калі нарэшце яны пайшлі, паабяцаўшы правесці яго на параход, было ўжо далёка за поўнач. Майер у знямозе апусціў галаву на стол, прасядзеў так некалькі хвілін. Потым раптам падняў галаву, стукнуў кулаком па сталу і крыкнуў: «Так зглупіць!» Некалькі супакоіўшыся, ён пачаў складаць тэлеграму Роденштоку. Праца не ладзілася. Раптам нехта пастукаў у дзверы. «Няўжо зноў гэтыя разбойнікі?» — падумаў Майер. «Хто там? Скорая тэлеграма». Упэўніўшыся, што сапраўды прыйшоў паштальён, Майер адкрыў дзверы, атрымаў тэлеграму і разгарнуў яе. Тэлеграма была ад Роденштока. Ігральны дом і забаўляльныя ўстановы закрыць, кропка справы, ліквідаваць, кропка, выязджайце неадкладна. Майер не мог зразумець, чым выклікана гэтая тэлеграма, але яна прыйшла вельмі своечасова. Цяпер ён можа выканаць патрабаванне Іагана, не парушаючы інтарэсы гаспадараў. Раніцай Майер узяўся за працу. Згаслі вясёлыя агні ў барах, зачыніліся кінематограф і танцавальныя залы, агрэсіўна маўчаў пусты будынак казіно. Рыбакі, пазбаўлены ўсіх гэтых задавальненняў, хваляваліся і ледзьве не пабілі Майера, патрабуючы адкрыць ігральны дом. Яны нават спрабавалі сілай аваладаць будынкам казіно, але аказалася, што душа гэтага будынка, рулетка, была яшчэ ноччу вывезена і пагружана на параход. Гульцы былі некалькі суцэшныя тым, што атрымалі ад Іагана прайграныя ў рулетку грошы. Рыбакі хадзілі, як пасля цяжкога пахмелля, хмурыя, маўклівыя, выбухі, бойкі, п'янства і крадзеж паступова спыніліся. Людзі безмэтна блукалі па вёсцы, глядзелі адзін на аднаго тупым, бессэнсоўным поглядам, не ведаючы, што рабіць, пра што размаўляць. Часам яны ажываліся, узгадваючы вясёлыя вар'яцкія ночы. Але размова абрывалася, і зноў мутнелі вочы, а рот раскрываўся ў цяжкім зевку. Пра працу ніхто не думаў, усе чакалі, што зноў пачнецца залатая ліхаманка, спекуляцыя, гульня і разврат. Але дзень ішоў за днём, і ўсё заставалася па-старому. Толькі вясновы бадзёры вецер весела нёсся над вёскай, асвяжаючы мутныя галовы. Майер, прыбыўшы ў Берлін, даведаўся пра важную навіну. Запрошанаму крыгманам хіміку ўдалося вызначыць склад вечнага хлеба і штучна вырабіць цэста. «Нам цяпер не патрэбны ні броер, ні рыбакі», — сказаў Роденшток. «Мы будзем самі вырабляць вечны хлеб. Не страшны нам і канкурэнты», — дадаў крыгман. «Хай яны нават скупляюць па грамах хлеб і вырошчваюць яго. Мы будзем вырабляць яго тонамі і знішчым іх канкурэнцыяй». І акцыярнае таварыства па продажы і экспарце вечнага хлеба пачало сваю дзейнасць. Барацьба працягваецца. Найбуйнейшыя капіталісты Германіі аб'ядналі свае капіталы ў гэтай справе. Увесь зямны шар быў абклеены крыклівымі рэкламамі кампаніі. «Купляйце вечны хлеб. Смачна, пажыўна. 1 кілаграма дастаткова, каб накарміць чалавека на ўсё жыццё». У гэтай рэкламе не было толькі аднаго – указання на таннасць хлеба. Роденшток і Крэгман доўга спрачаліся аб цэнах на хлеб. Крыгман настойваў на тым, каб хлеб прадаваўся спачатку па дарагой цане, даступнай толькі багатым. «Мы здымем вяршкі, а потым пустым хлеб па таннай цане для масавага распаўсюджання». Супраць гэтага пярэчыў Роденшток. «Не забывайце, што кожны кілаграм хлеба праз некаторы час ператвараецца ў 2. Хлебам будуць спекуляваць. Не можам жа мы абавязаць купіўшых не прадаваць яго. Нам неабходна вельмі хутка весці нашы аперацыі, каб вярнуць капітал з працэнтамі, перш чым паступіўшы на рынак хлеб будзе выкарыстаны спекулянтамі для зніжання цэн».
Цэны хутка давялося знізіць, але па іншай прычыне. Багатыя людзі аднесліся да хлеба скептычна. Яны не жадалі адмовіцца ад усей разнастайнасці далікатнай кухні і пікантных страў, каб сясці за кісяль, які выклікаў у іх агіднасць. Затое бядната, калі хлеб патанняў, навалілася на цэста з жаданнем. Агенты кампаніі пранікалі ў самыя аддаленыя куты свету. Тысячы брашур, кінастужак і агітатараў знаёмілі насельніцтва з выгодай і незаменнымі якасцямі вечнага хлеба. Справы кампаніі ішлі слаўна. Аднак барацьба вакол хлеба хутка разгарэлася. Гэтым разам яе пачаў прафесар Брэйер. Калі ён даведаўся пра продаж хлеба акцыянернай кампаніяй, то разаслаў у рэдакцыі газет адкрыты ліст, у якім пратэставаў супраць выкарыстання ягоных вынаходак. Ён настойваў на тым, каб урад спыніў дзейнасць кампаніі. «Я не для таго», – пісаў прафесар, – «правёў 40 гадоў свайго жыцця, каб даць магчымасць абагаціцца на маім вынаходстве кучцы спекулянтаў. Я пратэстую супраць гэтага. Але яшчэ больш я пратэстую супраць таго, што маё вынаходства атрымала шырокае распаўсюджанне ў той час, калі я яшчэ не закончыў сваіх даследаў. Гэта з'яўляецца не толькі абуральным парушэннем аўтарскіх праваў, але і ўяўляе пагрозу для грамадства, паколькі хлеб яшчэ не даследаваны да канца як новая пажыўная рэчыва». «Ён хоча запалохаць нашых пакупнікоў», – сказаў Крыгман, прачытаўшы гэтае пісьмо. «Дарэмная праца. У нас ёсць водгукі лекараў пра поўную бяспечнасць хлеба і дазвол лекараўскага савета. Усе, хто есть наш хлеб, знаходзяцца ў поўным здароўі, благаслаўляюць нас і служаць нам лепшай рэкламай. Не, спадар прафесар, вы спазніліся, і вам не ўдасца сапсаваць нам справу». Аднак пісьмо прафесара зрабіла вялікае ўражанне на грамадства. Пачаліся гарачыя спрэчкі. Урад зразумеў, што здзейсніў памылку, даўшы дазвол акцыянернай кампаніі гандляваць хлебам. Паяўленне на рынку вечнага хлеба ўжо адбілася на ліхаманкавым змяненні цэн. Увесь камерцыйны і прамысловы свет знаходзіўся ў самым вялікім хваляванні. Вечны хлеб быў занадта моцным сродкам уздзеяння на эканоміку не толькі краіны, але і ўсяго свету. Такое сродак нельга было пакідаць у руках прыватных асоб. І ўрадаваныя газеты даказвалі неабходнасць абвяшчання дзяржаўнай манаполіі на хлеб. Працацы газеты не згоджваліся з гэтым. Абапіраючыся на волю вынаходніка, яны настойвалі на абвяшчанні хлеба агульным здабыткам і на бясплатнай яго раздачы. Пакуль вяліся гэтыя гарачыя спрэчкі, у рыбачай вёсцы падзеі ішлі сваім ходам. Ранічным веснавым ранкам рыбакі былі здзіўленыя нечуваным відовішчам. Па вёсцы, размахваючы рукамі без капелюша, з разлашчанымі валасамі, бег прафесар Брэйер, накіроўваючыся да новага дома старога Ганса. Ганс толькі што падняўся і атрымліваў асалоду ад духмянай кавы са сліўкамі ў грамадстве сваёй эканомкі. Убачышы прафесара, ён па старой звычцы пачціва ўстаў і, указваючы на зручнае крэсла побач з сабой, сказаў: «Калі ласка, сядайце, спадар прафесар. Хочаце кавы?» Прафесар стомлена апусціўся ў крэсла. Ён так стаміўся ад хуткага бегу, што не мог вымавіць слова і толькі адмоўна закруціў галавой. Аддыхаўшыся крыху, прафесар сказаў: «Ганс, у вас яшчэ ёсць цэста, якое я падарыў вам». Ганс насцярожыўся. «Не, спадар прафесар, вінават, слабасці чалавечыя, усе прадавалі і я прадаваў, а апошняе прайграў у рулетку». Прафесар строга паглядзеў у вочы Ганса. Старык не вытрымаў гэтага позірку і адвёў вочы ў бок. «Вы правду кажаце, Ганс, самую праўду». Прафесар паднюўся. «Я не веру вам, Ганс, вы ўжо не раз падманулі мяне. Вы не стрымалі свайго слова. Вінават, спадар прафесар». Брэйер з незадаволенасцю махнуў рукой. «Цяпер не да прашэнняў. Ведаеце вы, Ганс, што вы нарабілі? Вы сваім непаслушанствам нарабілі шмат шкоды і нарабіце яшчэ больш. Слухайце мяне ўважліва, Ганс. Я зараз рабіў вопыты над хлебам, і я пераканаўся, што яго есці нельга. Сабачка, якой я даў хлеб на тыдзень раней за вас, здохла ў страшных пакутах. І калі вы не вернеце мне зараз жа цэста да апошняга кавалачка, вас чакае жудасная смерць. Вы пачарнееце, вас будуць мучыць сутаргі, пена будзе ісці з рота, як у шаленца. І вы памрэце». Ганс пабледнеў і прысей на край крэсла. Смерць. Ён даўно ўжо не думаў пра яе, атрымліваючы асалоду ад сытага спакойнага існавання. Паміраць цяпер, не піць каву са слыўкамі, пакінуць гэтыя мяккія крэслы, пуховыя пярыны. Не, гэта занадта жахліва. Ён глядзеў на прафесара, і раптам хітры агеньчык успыхнуў у вачах Ганса. «А вы, спадар прафесар, вы казалі, што таксама елі цэста. Вы таксама памрэце?»
Броер разгубіўся, але неўзабаве авалодаў сабой. Так, магчыма, і я памру, але я прыняў супраддзе. Тады, вядома, вы не адмовіце і мне ў супрацьядзі. Не адмаўлю, злосна абрэзаў Броер. Няхай гэта будзе злачынства, але я не дам вам супрацьяддзя. Вы самі пакараеце сябе за ваше злачынства. Калі ж вы хочаце жыць, то адразу ж нясеце сюды цэста. Ганс павесяліў. Калі ўжо так, рабіць няма чаго. Паміраць нікому не хочацца. Зараз, спадар прафесар. Ганс выйшаў у іншую пакой, прыкрыў за сабой дзверы, доўга рыўся там і нарэшце выйшаў. З цяжкім уздыхам перадаў ён прафесару цэста. Броер паглядзеў невялікую металічную банку. Гэта ўсё? Няўжо б я яшчэ раз падману вас, спадар? Добра. Калі падманеце, тым горш будзе для вас. А супрацьяддзе, спадар прафесар? Я прынесу вам, не хвалюйцеся. Калі Броер выйшаў з пакоя, Ганс зарагатаўся вясёлым старэчым смехам і, звяртаючыся да сваёй эканомкі, сказаў: «А я ж пакінуў сабе маленькі кавалачак, самы малюсенькі. Мне здаецца, што прафесар таксама хітруе. Тут не атручванне, яму цэста трэба для чагосьці іншага». Ля дома Ганса ўжо тупіліся рыбаловы, чакаючы пачуць свежую навіну ад Ганса. Але гэту навіну ім прыйшлося пачуць ад самога прафесара. Ён звярнуўся да іх з той жа прамовай, што і да Ганса. Упэўніваў, што ўсе яны памруць праз тыдзень, калі не прымуць супрацьяддзе, а супрацьяддзе ён абяцаў у абмен на цэста. Рыбакі слухалі адны з здзіўленнем, іншыя са страхам, але ўсе яны ўпэўнялі, што цэста ў іх не засталося ні парашынкі. Усё распрададзена і прайграна. Прафесар крычаў, пужаў іх, тупаў нагамі, нічога не дапамагала. Цэста няма, але працыяддзе ён павінен ім даць. Толькі трое абяцалі прынесці цэста. Астатнія ўжо былі настроены варожа. Абяцаў усіх забяспечыць, а цяпер апошняе адбіраеш. Калі атруціў, дык і лічы, чуліся пагрозлівыя выкрыкі. Ды зразумейце вы, няшчасныя, што я вас шкадую, пра вас турбуюся. Бачым, як шкадуеш. Вы самі не ведаеце, якія няшчасці, які жах чакае вас. Спрабаваўшы ўсе магчымыя спосабы пераканання, прафесар у змучанні апусціўся на прыступкі ганка і закрыў твар рукамі. Які жах, ціха гаварыў ён, пагойдваючы галавой. Некаторым рыбакам стала яго шкада. Дадзім ужо яму па маленькім кавалачку, хай не засмучаецца. Броер пачуў гэта. Падняўшы галаву, казаў: «Усё ці нічога, кавалачкамі тут не дапаможаш». «Вось гэта я ўжо і не разумею», — сказаў, выйшаўшы наперад стары рыбак. «Чаму гэта так выхадзіць, што калі ўсё аддамо, то не атруцімся? Калі ўсё не аддасце, то я не дам вам супрацьяддзе». «Як так не дасі?» Настрой натоўпу зноў рэзка змяніўся. «Калі не дасі, то раней за нас да бабулі пойдзеш. Давай зараз жа». Натоўп акружыў Броера, падхапіў пад рукі і павёў да яго дома як арыштаванага. Прафесар бездапаможна віс на руках рыбакоў і толькі казаў: «Як у мрыячанні, які жах, якое няшчасце». Прыйшоўшы дадому, ён шатальнай хадою прайшоў у сваю лабараторыю і вынес адтуль вялікую квадратную бутэльку з празрыстай вадкасцю. «Вось, адпейце па глытку, аднясіце да Ганса. Дайце адпіць усім, хто еў цэста». Рыбакі пайшлі, абмеркуваючы дзіўныя паводзіны прафесара. Звар'яціў чалавек. Вельмі проста. Ён і раней быў з прыдур'ю. А прафесар прайшоў да сябе ў кабінет і дрыжачай рукой напісаў тэлеграму на імя знаёмага дэпутата. Паведаміце ўраду аб неабходнасці неадкладнага із'яцця і ўнішчэння ўсіх запасаў вечнага хлеба. Кропка паведаміце гэта замежным дзяржавам. Кропка ў супрацьлеглым выпадку злучок масавае атручванне. Кропка Броер. Паколькі пытанне аб манаполіі на вечны хлеб было вырашана дзяржавай, для абмеркавання тэлеграмы Броера было скліканае пасяджэнне кабінета міністраў. Каб не ўздымаць паніку, тэлеграма трымалася ў поўнай таямніцы. Міністр фінансаў ускладаў вялікія надзеі на хлеб, каб паправіць дзяржаўныя фінансы і ўмацаваць курс маркі, і таму гарача пераконваў членаў кабінета не надаваць значэння тэлеграме. Гэта або фокус вынаходніка, незадаволенага тым, што яму не дасталася роля дабрадзея чалавецтва, або, хутчэй за ўсё, бред вар'ята. Нашы лепшыя прафесары правадзілі дбайны аналіз хлеба і не знайшлі ім ніякіх шкодных рэчываў. Пасяджэнне было вельмі бурным. Усе пагаджаліся толькі ў адным, што нельга спяшацца з апублікаваннем загаду аб знішчэнні хлеба, пакуль гэта справа не будзе ўсебакова асветлена. Міністру аховы здароўя тэрмінова даручылі яшчэ раз пра спецыялістаў правесці даследаванне хлеба, а таксама людзей, якія ім харчаваліся. Вырашылі таксама накіраваць да прафесара Броера двух прафесараў, аднаго псіхіятра і другога хіміка, яго асабістых знаёмцаў.
каб яны пад выглядам дружалюбнага візіту даведаліся пра здароўе броера і паспрабавалі высветліць, якая небяспека можа пагражаць тым, хто еў тэста. Праз некалькі дзён, якім было даручана даследаваць хлеб і тых, хто ім харчаваўся, зрабілі даклад. Яны казалі, што паўторнае даследаванне хлеба дало тыя ж вынікі. Хлеб пажыўны, багаты вітамінамі, настолькі лёгка засваяльны, што выдатна усмоктваецца страўнікам хворых і нават грудных дзяцей, як дадатковае харчаванне да малака маці і абсалютна бясшкодны. Усе, хто харчуецца гэтым хлебам, адчуваюць сябе цудоўна. Малакроўныя і хударлявыя хутка набралі вагу. Стан здароўя хворых на туберкулёз, якія перайшлі на харчаванне тэстам, значна палепшыўся. Міністр гандлю, пачуўшы гэты даклад, уздыхнуў з палёгкай. А я, прызнацца, з цікаўнасці і па службоваму абавязку з'еў кавалачак злашчаснага тэста. І, прачытаўшы гэтую тэлеграму, увесь час адчуваў, быццам з гэтай жабінай ікры ў мяне ў страўніку завяліся жабкі. Неўзабаве прыбылі і прафесары, камандзіраваныя на востраў Фэр. Яны паведамілі, што знайшлі броера ў вельмі прыгнечаным стане. Пра псіхоз казаць нельга, дакладаў псіхіятр, але стан нервавай сістэмы броера несуцяшальны. У яго адзначаюцца рэзкія змены настрою, характэрныя для моцнай ступені неўрастэніі. Ад поўнай прыгнечанасці ён раптам перахадзіць да ўзбуджанага стану. Сустрэў нас не зусім дружалюбна. Паведаміць нешта канкрэтнае пра свае асцярогі адмовіўся. Кажуць, самі заварылі кашу, самі і расхлёбвайце. Я выканаў свой абавязак і паперэдзіў пра небяспеку. Цяпер дзейнічайце, як хочаце, і прымаеце адказнасць на сябе. Гэты даклад крыху збянтэжыў міністраў. Каб не дзяржаўная манаполія, але браць на сябе адказнасць за якую-ці пагрозу. Аднак практычныя інтарэсы перамаглі. Вырашылі не звяртаць увагі на тэлеграму броера. Крыгман, даведаўшыся пра гэтую тэлеграму, сказаў Родэнштоку: «Урад адбірае ў нас хлеб. Што ж, мы вярнулі свой капітал, хай і з невялікімі працэнтамі. Калі цяпер і здарыцца нешта непрыемнае з гэтым хлебам, нас не будуць вінаваціць у атручэнні». Непатрэбнае багацце. Вясна прынесла Гансу засмучэнне. Ад яго сышла гаспадыня, якая выйшла замуж за рыбака з суседняй вёскі. Старому было цяжка прывыкнуць да жыцця халасцяка, саму прыбіраць пакоі, гатаваць абед, мыць бялізну. Ён хадзіў па вёсцы і запрашаў да сябе на службу ўдовіц і сірат. Але ніхто не згаджаўся. Жанчыны, як і мужчыны, даўно адвыклі ад працы. Нягледзячы на спусташэнні, зробленыя бажніцамі і рулеткамі, ніхто яшчэ не меў такой патрэбы, каб ісці працаваць у іншых. Стары мусіў прымірыцца са сваім лёсам. Каб не гатаваць сабе абед, ён зноў пачаў харчавацца цэстам, якое да гэтага часу пільна зберагаў на рост і продаж. Цёплым вясновым ранкам ён адчыніў буфет, каб узяць лыжку цэста з банкі. Да свайго здзіўлення ён пабачыў, што цэста павялічылася больш звычайнага і нават звісала праз край банкі, хоць звычайна яно ледзь дасягала краю. Ён пабег у склеп, дзе заховаў запасы, якія адкладваў у разліку на будучую продаж. Там цэста павадзіла сябе звычайна, амаль не павелічваючыся. Старык здзівіўся і абрадаваўся. Мусіць, гэта ад цепла яно так хутка пухне, вырашыў ён. Ганс вычарпаў палову банкі і з апетытам паеў цэста. Пасля пасёдзіў на сонейку, пакурыў люльку і апоўдні лёг адпачыць. Прачнуўшыся ў 2 гадзіны, ён зноў захацеў зазірнуць у буфет. Банка зноў была поўная да краёў. Вось гэта штука. Калі б цяпер прыехалі закупчыкі, можна было пароўніцца, думае ён, засмуціўшыся цішынёй у гандлі цэстам. Увечары ён адправіўся ў дом рыбака, які меў вялікую сям'ю. Пагаманіў пра тое пра сёе, як бы між іншым спытаў: «А не спатрэбіцца вам цэста?» Рыбак нявызначана ўзняў плячом. «Нам свайву амаль што хапае. Кілаграм, мабыць, купіў бы. А колькі даш? Пару марак дам». Ганс нават пакрыўдзіўся. І, пагаварыўшы пра раннюю вясну, развітаўся і пайшоў дамоў. «Пару марак», бурчэў стары, вяртаючыся да сябе. «Плацілі людзі тысячамі, а тут пару. І куды яны прапалі? Не зразумееш гэтых гарадскіх. То ледзь рукамі не адарвуць, то й не паказваюцца». Засмучаны няўдачай, Ганс рана лёг спаць. А калі раніцай прачнуўся і адкрыў буфет, дык міжволі адкінуўся назад у здзіўленні. Цэста не толькі вылезла з банкі, але і запоніла ўсю паліцу. «Ну і прэ», — усклікнуў стары. «Такім чынам сапраўды давядзецца мне па 2 маркі прадаваць». Ён абышоў усю вёску, прапануючы цэста. Але ўсюды яму казалі: «Не патрэбна». Праз некалькі дзён ужо ўсе былі сытыя па горла.
Праўда, нечаканыя холаддзі затрымалі рост цэста. Але ў кожнай сям'і яго было зусім дастаткова для дзённага харчавання. Оцяжаліў і Ганс. Каб не клопаты, ён распаўніў бы яшчэ больш. Яго мучыла думка пра тое, што такія багацці прападаюць дарма. Ён не мог дапусціць думкі, каб выкінуць цэста на вуліцу. І ён праглынаў яго сам з нястрымным старэчым апетытам, які раптам з'явіўся. Нарэшце ён адчуў, што больш не можа з'ядаць столькі. Ён ледзь цягнуў цяжкія, як калоды, ногі. Яго мучыла дыхаўка. З цяжкасцю пацягнуўся ён да суседняга дома. Муж і двое дзяцей сядзелі каля варот. Жонка выглядала з адчыненага акна. «Добры дзень», — ветліва сказаў Ганс. «Сумна мне аднаму сядзець. Не жадаеце прыйсці да мяне пакаштаваць цэста?» Рыбак змераў адлегласць паміж дамамі. Яно было не больш за 30 крокаў. «Далёка ісці», — апатычна сказаў ён. «Што там далёка? Я ж дайшоў, а я старэйшы за вас. Не, дзякуй, я ўжо і сыты. Сёння раз 5 прыступаў да ежы. Вельмі шкада». І, апусціўшыся побач з рыбаком на лаўку, Ганс адкрыта сказаў: «Я ўжо не тое, што ў госці, а нібыта ў выглядзе дапамогі вас прашу. Вельмі хутка расці пачало цэста. 3 паліцы ў буфеце заняла. Ям-ям, а яно ўсё расце. Дапамаглі б». Жонцы рыбака, здавалася, стала шкада Ганса. «Трэба дапамагчы беднаму чалавеку», — сказала яна мужу. «У бяду кожны трапіць можа. Нас многа, мы яшчэ спраўляемся, а ён адзін ды стары». «Ну ідзі», — абыякава адказаў муж, «а я не хачу, няма ахвоты». Жонка рыбака пайшла з Гансам, які не пераставаў дзякаваць яе. «Ды ўжо добра, дох плацяжом прыгажэе. Калісьці, калі ў нас цэста не было, вы пашкадавалі нашу беднасць і з вялікай скідкай цэста прадалі». «Вядома, вядома», — затурбаваўся Ганс. «Нам трэба дапамагаць адзін аднаму. Вось ешце, калі ласка, на здароўе». Жанчына зачарпнула лыжкай цэста і, перамагаючы сябе, з'ела вялікі кавалак. «Вось дзякуй вам, выручылі старога. Яшчэ кусочак». Госця паднесла да рота другую лыжку, але раптам хутка адвяла яе ў бок і сказала ціха з нейкім страхам: «Не магу нудзіць». «Ну, хоць маленькі кусачак, будзьце такія добрыя, не адмаўляйце ў просьбе стараму». Ганс прасіўся, нібыта ён паміраў з голаду і выпрошваў міласціны. «Кажу вам, што не магу, чаго прыстаеш?» — ужо груба адказала жанчына. «Не гневайся», і яна выйшла з пакоя. Ганс кланяўся ёй услед і казаў: «Ну што ж, не смею настойваць, і на тым дзякую». Уначы ён доўга не мог заснуць. Ён вылічваў, колькі яго было б грошай, калі б ён прадаў усё цэста па 1000 марак за кіло. Заснуў ён толькі пад раніцу, але хутка быў абуджаны нейкім трэскам, які даносіўся з пакоя. Ганс усхапіўся з ложка і аглядзеўся. У шэрых змроках ранку ён убачыў, што разросшаяся цэста выдушыла дзверцы буфета і выцекла на падлогу. Ганс ахапіў жах. Упершыню ён задумаўся пра тую небяспеку, якая пагражае ад цэста. «Што ж гэта будзе?» — думаю ён, «бо гэтак цэста выцесніць мяне з дому». Ён не спаў рэшту ночы. Яму меркавалася, што цэста, як шэры змей, падпаўзае да ложка і душыць яго. Раніцай ён пайшоў да вялікай дарогі, па якой часам праходзілі беспрацоўныя бадзягі і жабракі. Яму ўдалося залучыць 3 моцных, але згаладалых хлопцаў абяцаннем добра іх накарміць. Хлопцы, відаць, ніколі не елі цэста. Спачатку яны аднесліся да прапанаванага блюда з недаверам. Але калі Ганс паказаў ім прыклад, яны паспрабавалі, ухвалілі і з жаднасцю накінуліся на цэста. Яно здавалася, быццам растае куроцы з'есці яго, не абцяжарваючы страўнік, можна было шмат. Страўнікі ж іх былі аб'ёмныя, а апетыт яшчэ большы. За нейкія 20 хвілін госці выпатрашылі 2 паліцы цэста. Ганс павесялеў. «Ну што?» «Нядрэнна», — адказвалі яны, напалову закрыўшы зажырнелыя ад насычання вочы. «То-то, я чалавек добры, сам галадаў, ведаю, што такое голад. Трэба дапамагаць бліжняму. Чалавек я адзінокі, ёсць лішні хлеб, чаму ж не накарміць галоднага?» «Дзякуй. Няма за што, прыходзьце заўтра, калі хочаце кожны дзень прыходзьце. Сябраў з сабой прыводзьце. Я добры, я ўсіх накормлю. Дзякуй, прыйдзем, хлопцы пайшлі». Ганс павесялеў яшчэ больш. Вось так-то лепш. Цэста ўжо не здавалася яму страшным змеем, які выпаўзае з буфета і гатовыя паглынуць яго. Такія хлопцы самі ўсяго змея праглынуць. Ён з нецярпеннем чакаў іх наступнай раніцай, але яны не прыйшлі. Дзень быў цёплы. Цэста зноў напаўніла ўвесь буфет і выпаўзла на падлогу. Уначы старога зноў душылі кашмары. Яму здавалася, што цэста падпаўзае да яго, лезе ўсё вышэй і вышэй, падымае шэрыя рукі, ён прачынаўся, паліваючыся потам. Нарэшце ён заснуў і, верагодна, спаў вельмі доўга. Яго разбудзіў чысці крык: «Гаспадар, гаспадар!
Ганс адчыніў вочы і ўбачыў, што сонца ўжо даволі высока ўзнялося на небе. Ганс падышоў да акна і распахнуў яго. Пад акном стаялі трое. Двух з іх ён пазнаў. Гэта былі беспрацоўныя, якія елі ў яго цэста. Трэці быў жабрак у латках. Ганс вельмі ўзрадаваўся, убачыўшы іх, і паспяшаўся адчыніць дзверы. «Калі ласка, згаладаліся? Я вас учора чакаў, прыгатаваў вам смачненькага цэста». Але госці не спяшаліся ўвайсці. Адзін з беспрацоўных дзелавіта спытаў: «Патрэбна цэста есці?» Ганса некалькі здзівіла яго прывітанне, але ён з ранейшай гасціннасцю сказаў: «Прашу вас, а якая ваша цана будзе?» З той жа дзелавітасцю спытаў беспрацоўны. Ганс нават адкрыў вочы ад здзіўлення. «Цана? Дык я ж вас бясплатна кармлю. Ну так, яшчэ б таго не хапала, каб мы вам плацілі. Я пытаю, колькі вы нам заплаціце за ежу? Я вам. За ежу. Ды дзе ж гэта такое бачана?» «Бачана ці не бачана, а бясплатна мы есці не будзем. Не хочаце плаціць, не трэба, мы іншым месцы працу знойдзем». «Што ж гэта за праца такая? Пастойце, ды куды ж вы ідзяце?» – спалохаўся Ганс. «Ну я магу крыху даць. Колькі? 20 пфенігаў дам. Цана не падыходзіць. Нам па 2 маркі за кілаграм плацяць у вашай вёсцы. Наперад бяруць. Толькі еш». У Ганса замуцілася ў галаве. Плаціць за тое, што людзі будуць есці цэста. Тое самае цэста, за якое яму плацілі па 1000 і больш за кіло. Ці гэтыя людзі смяюцца з яго, ці ён звар'яцеў? Не, я не буду плаціць. «Знойдуцца іншыя. Не знойдуцца, ва ўсёй акрузе ўжо ведаюць. Сам з'ём», – упарта сказаў Ганс. «Твая справа. Калі не лопнеш, заўтра па 4 маркі заплаціш». «Ідзем, хлопцы», і яны пайшлі. Пайшлі, пакінуўшы яго аднаго з цэстам. А яно шыраю масай ляжала на падлозе і ўжо аперазала ўвесь ніз буфета. За ноч яно напоўніць увесь пакой. На Ганса напаў жах. Ён кінуўся да акна і крыкнуў аддаляючымся едокам: «Пачакайце, эй, вы вярніцеся». Яны вярнуліся, падлічылі на вока вагу цэста і ўзяліся за працу. Яны не грыбавалі нават есці з падлогі, а чысцілі ўсю выпаўзаючае цэста і 2 ніжнія паліцы. Больш яны не маглі з'есці. Троскімі рукамі Ганс разлічыўся з працоўнымі і апусціўся ў зморанасці ў крэсла. Едакі прыходзілі кожны дзень. З кожным днём яны рабіліся таўсцейшыя, елі менш, за ежу бралі даражэй. Грошы Ганса хутка таялі. Нарэшце ён не вытрымаў. Аднаго разу пасля іх сыходу ён спрабаваў сам есці да поўнай знямогі. Ён еў так шмат, што раніцай не мог падняцца з ложка. Сэрца пагана затыкалася, шчымела ў грудзях. Калі на раніцу прыйшлі едокі, ён сказаў ім слабым голасам: «Выкіньце ўсю гэтую дрэнь на вуліцу, як мага далей ад дому». «Даўно бы гэтак», – весела адказалі валацугі. Ім ужо самім было смяротна надакучыла есці цэста. Іншыя аднавескоўцы ўжо даўно выкідвалі. Яны хутка ўзяліся за працу, і дом быў нарэшце ачышчаны ад цэста. Ганс хацеў падняцца, каб разлічыцца, але раптам адкінуўся назад, пасінеў і захрыпеў. «Ну і гэтаму крышка», – сказаў жабрак, прыходзячы да Ганса. «Лопнуў ад тлусця». 2 учора ўжо памерлі ў гэтай вёсцы. «Што ж, возьмем сабе што-небудзь на памяць аб старычку. Ды на прыстань. Досыць нам тут праядацца. Дзе ў яго былі грошы?» «Кінь, Карл», – сказаў беспрацоўны, – «яшчэ накрыюць». «Хто тут накрые? У гэтай вёсцы ніхто з месца не зрушыцца цэлы дзень». Жабрак знайшоў скрынку з грашыма, набіў кішэні і пайшоў са сваімі спадарожнікамі, пакінуўшы халадзеючы труп. Хлебны патоп. Жах увайшоў у вёску. У кожным рыбацкім доме аказалася хоць крупіца вечнага хлеба. Калі настала летняя спёка і хлеб пачаў хутка расці, усе перажылі кароткатэрміновую радасць ад нечуванага ўраджаю. Але наступныя ж за гэтым дні пераканалі ўсіх, што цэста расце з пагрузлівай хуткасцю, ператвараючыся з каштоўнага пажыўнага рэчыва ў страшнага ворага, перарастаючы ў магутны хлебны патоп, які пагражае ўсеагульнай загубай. Агульная небяспека скаланула ўсіх. Трэба было прымаць нейкія меры, каб уратавацца ад жудаснай смерці. Рыбакі, як і Ганс, спачатку спрабавалі знішчыць цэста, паядаючы яго. Яны елі з адчаем лютасцю, наядаліся да спазмаў у страўніку, да непрытомнасці. У многіх з іх прачнуўся нейкі жывёльны першабытны эгаізм. Стараючыся ўратаваць сябе, старэйшыя і больш моцныя прымушалі есці слабейшых і малодшых. Нічога не дапамагала. Хутка ўсім стала відавачна, што паеданнем цэста не знішчыш. Яно запаўняла пакоі, разбіваючы вокны, выпаўзала на вуліцу і разлівалася шэрым патокам. Сіла росту была настолькі вялікая, што цэста, запаўніўшы камін, падымалася ўверх па каміннай трубе, выпаўзала вонкі і вырастала на даху, як снежныя сумёты.
Шматсямейныя рыбацкія гаспадары яшчэ як-небудзь спраўляліся з цэстам. Яны своечасова выносілі яго з дому і выкідвалі на вуліцу. Начамі рыбацкія сям'і падкідвалі кавалкі цэста са сваім суседзям. Калі іх заставалі на месцы злачынства, іх жорстка збівалі. Аднаго з гэтых злачынцаў захапіў на месцы Фрыц каля свайго дома. Раз'юшаны Фрыц ударам кулака зваліў падкідчыка, а цела няшчаснага кінуў у хлебны сумёт. Да раніцы цэста цалкам паглынула труп. Такім чынам Фрыц здзейсніў сваё другое забойства. Ён нават не хаваў гэга, тлумачачы аднавяскоўцам, што гэта была толькі неабходная абарона. Магчыма, гарадскія суддзі знайшлі б у дзеяннях Фрыца перавышэнне мяжаў неабходнай абароны. Але ўсе рыбацкія гаспадары цвёрда настойвалі на тым, што Фрыц дзейнічаў правільна, што гэты выпадак паслужыць урокам для іншых. Выгнаныя цэстам з дамоў, разгубленыя, паўзвар'яцелыя ад страху, людзі часта збіраліся на беразе мора і абмеркавалі сваё становішча. На гэтых сходах расказваліся страшныя рэчы. Як загінула ў цэсце ўся сям'я Цэслера. Ноччу, калі ўсе спалі, цэста заваліла дзверы і вокны, і няшчасныя былі задухнуты цэстам. Як паміралі грудныя дзеці і беспаможныя хворыя, кінутыя ў дамах. Адна маці, якая страціла дзіця, расказвала: «Я пайшла да суседзяў прасіць дапамогі, каб дапамаглі мне хаця б вынесці рэчы з дому. Цэста запаўніла ў мяне толькі адзін пакой да паловы, а ў іншым ляжаў мой дзіця. Я спадзявалася хутка вярнуцца, але мне давялося абыходзіць усю вёску, просячы дапамогі, аднак ніхто не ішоў. У кожнага былі свае клопаты. Не магу сказаць, доўга ці я адсутнічала. Калі ж вярнулася, то ўбачыла, што ўся пакой амаль да столі запоўнена цэстам. І праз яе не прайсці ў пакой, дзе ляжаў мой дзіця. Я кінулася да акна, але яно было закрыта знутры. Тады я вырашыла прайсці скрозь цэста. Яно аказалася вельмі вязкім, як густая твань. Я зрабіла некалькі крокаў і ўжо выбілася з сіл. Галава мае яшчэ была вышэй за цэста, яно дасягала плячэй. Але хутка цэста пачало закрываць мне шыю, падышло пад падбародак. Яшчэ некалькі хвілінаў яно задушыла б мяне. Я тапілася ў ім, як у вязкай твані балота. Я пачала крычаць: «Дзякуй!» мімалётам бег Фрыц. Ён пачуў мой крык і багром выцягнуў мяне. А дзіця мы так і не змаглі выратаваць. «Так, усё гэта так і было», – пацвердзіў Фрыц. Я сам дастаткова наглытаўся цэста, перш чым мне ўдалося выцягнуць Марту. І гэта самаадданае выратаванне загіналага здалася слухачам такім жа простым і неабходным чынам, як і забойства падкідчыка. Слова, якое з'явілася з прыходам новага віда злачынства. Яно гэтак жа накіроўвала чалавека, як і старое слова «злодзей». Рыбакі мрачна маўчалі, слухаючы гэтыя жахлівыя аповеды. «Няўжо ўсім нам загінуць?» – запыталася маладая жанчына. «Ці пакідаць дамы і ісці адсюль падалей?» – адгукнуўся стары рыбак. Фрыц глядзеў задумена на мора. «А чаму б нам не паспрабаваць?» – сказаў ён. «Выкінуць цэста ў мора. На шчасце, яно ў нас пад бокам. У моры шмат месца. Можа быць, цэста тане ў вадзе. А не, вецер і хвалі занясуць яго ад нашых берагоў, і справа будзе скончана». Гэтая думка спадабалася ўсім. Чым бы ні скончылася гэтая задумка, яна дасць нейкі выхад з марудлівай бяздзейнасці. І рыбаловы рупліва прыняліся за працу. Дзень і ноч яны цягаць цэста да берагу і выкідвалі ў мора. Цэста трохі пагружалася ў ваду, але не танула. Яно плаваў на паверхні, як пабудзены на веснавым сонцы брудны прыбярэжны лёд. Не выносіла яго і ад берага. Хвалі прыбоя выкідвалі частку цэста назад на бераг. Затое цэста аказалася па густу рыбам. Яны з'явіліся ў вялікай колькасці ў берагоў, з'ядаючы смачнае цэста. Гэта пацэшыла рыбаловаў. А дакладна жа з'ядуць. Глядзі, якая пагібель рыб. Вось так прынада. Добрая была б рыбная лоўля. Ніводная сетка не вытрымае. Ды яны ўжо і згнілі, нашы сеткі. Ніхто, аднак, сур'ёзна пра рыбалоўлю не думаў. Усе працягвалі цягаць цэста і выкідваць у мора. На трэці дзень адзін з рыбаловаў заўважыў. Што гэта значыць? Колькі мы патаскалі цэста, колькі рыбы паелі, а цэста становіцца яшчэ болей. Значыць, і ў вадзе расце. Яшчэ праз некалькі дзён стала відавочна, што цэста не толькі працягвае расці ў вадзе, але расце значна хутчэй, чым на зямлі, можа быць, атрымаўшы дадатковае харчаванне ад вады. Цэста ўжо вылучылася над паверхняй вады, захапіўшы велізарную прастору мора, наколькі вока хапае. У завяршэнне бед яно зацягнула ўсю прыбярэжную паласу, спыніла прыбой, зраўнялася з берагам і папаўзло на сушу. Як быццам мора ўжо насыцілася, не прымала больш і аддавала лішкі назад зямлі.
Падысці да берага не было магчымасці. Апошняя надзея рыбалаваў разбілася. У адчаі стаялі яны ў берага, не ведаючы, што рабіць, як выратавацца. Перад імі было нейкае новае мора. Шырая студзяністая маса, нейкі кісель, па якім, верагодна, нельга нават плыць на лодцы. Ззаду стаялі кінутыя спустошаныя дамы. Адзін з рыбалаваў усё ж такі паспрабаваў спусціць лодку, але яна ўвезла ў цэсце, як у ціне, а вёсла нельга было павярнуць. І мора сапсавалі, нахмурыўшыся, сказаў стары рыбак. Цяпер ні праезду, ні праходу, а з выспы не ўцячы. І хто гэта нарабіў такіх бед? Так, хто нарабіў? Гэтая думка была падхоплена ўсімі. Адчайныя людзі шукалі вінаватага, каб на ім сарваць гнеў за ўсе няшчасці. Хто ж яшчэ вінаваты? Вядома, прафесар Броер. Рыбакі забылі, не хацелі ўспамінаць, як атрымалі яны цэста, як прафесар угаворваў іх аддаць усе запасы вечнага хлеба. Гэта ён загубіў нас. Ён пазбавіў нас жытла, асудзіў на смерць нашых дзяцей, ён абрынуў на нашы галовы ўсе няшчасці. Смерць прафесару Броеру, смерць душыцелю. І раз'ятраная натоўп кінулася на пагарак да сядзібы прафесара. Дарэмна Іаган, Рудольф і Оскар спрабавалі пераканаць натоўп не рабіць неразумных учынкаў. Гнёў не разважае. Аблога. Прафесар Броер перажываў цяжкія дні. Ён ведаў, што адбываецца ў вёсцы. Ён зрабіў усё магчымае, каб паперадзіць няшчасце, але ўсё ж такі адчуў сябе часткова вінаватым у тым, што здарылася. Які жах! Які жах, паўтараў ён, ходзячы з кута ў кут па сваім кабінеце. Які нешчаслівы лёс. 40 гадоў жыцця прысвяціць таму, каб зрабіць людзей шчаслівымі і нанасці ім столькі няшчасцяў. Ад успыша к адчаю прафесар пераходзіў да ліхаманкавай працы. Ён вынаходзіў сродак, які мог бы хутка знішчыць цэста або хаця б запаволіць яго рост. Ён начамі праседжваў, не адрываючыся за працай у сваёй лабараторыі, але яму неабходна было правесці велізарную колькасць вопытаў, перш чым ён зможа дасягнуць якіх-небудзь практычных вынікаў. На гэта патрэбен быў час. Апрацаваць давадзілася ў пастаянным нервовым напружанні сярод атачэння жахаў, і ён быў блізкі да нервовага зрыву. Броер чакаў, што рана ці позна ўзброены натоўп можа напасці і падрыхтаваўся да гэтага. Жыццём ён не даражыў, але яму здавалася, што толькі ён адзін можа ўратаваць чалавецтва, перш чым яно загубіцца ад цэста. І ён вырашыў адстойваць жыццё, во што б гэта ні стала. Калі напалоханы слуга ўбег у яго кабінет і перабіваючымся голасам сказаў «Натоўп рыбакоў бяжыць да нашага дома», прафесар Броер толькі з сумам спытаў «Ужо?». Хвіліну ён сядзеў у глыбокім роздуме, як асуджаны, якому сказалі «Па вас прыйшлі, ідзіце на пакаранне». Але хутка авалодаў сабой, выправіўся і спакойна аддаў загад. «Закрый дзверы, Карл». Устаў дубовыя ставні ў вокны першага паверха. Броер і Карл хутка ўзяліся за працу. Уваходныя дзверы былі зроблены з тоўстага, цяжкага дуба, абкованага жалезам. Такія дзверы маглі доўга вытрымліваць націск. Даволі вузкія вокны ніжняга паверха прыкрываліся ставнямі з жалезнымі болтамі. Усё гэта было даўно прадумана. Карл нават паспеў зачыніць вароты, хаця яны і не былі з такога моцнага матэрыялу, як уваходныя дзверы. «Усё-такі затрымаюць іх на некаторы час», — сказаў слуга. Дом прафесара рыхтаваўся да аблогі. Крыкі натоўпу ўжо выразна чуліся за сценамі каменнай агароджы. «Смерць душыцелю!» — крычала раз'юшаная натоўп, і ўдары цяжкімі рыбалоўнымі гафлікамі пасыпаліся на драўляныя ўсеўраты. Сабакі, спушчаныя з мярэжы, паднялі адчайны лай. Натоўп хваляваўся. Вароты трэскаліся і нарэшце паддаліся. Узброеныя гафлікамі і гарпунамі, рыбакі ўварваліся ў сад, расправіліся з сабакамі і аблеглі дом. «Адчыняй дзверы!» — крычалі рыбакі. «Усё адно табе не ўцячы жывым адсюль». Прафесар выглянуў з вузкага акна другога паверха. Нягледзячы на ўвесь жах становішча, ён міжволі ўсміхнуўся, убачыўшы натоўп абсаднікаў. Ніводная армія ў свеце не складалася з такіх тостых, непаваротлівых людзей. Клопаты і працы апошніх дзён зрабілі сваё, але ўсё ж яны былі яшчэ так неверагодна тоўстыя, што можна было падумаць, нібы яны сабраліся на нейкі конкурс таўстуноў. Яны пакутавалі ад удушша і хутка стамляліся. Гэта рабіла іх менш небяспечнымі працаўнікамі. «Я выйду, але спачатку выслухайце мяне», — сказаў прафесар, спрабуючы пераканаць іх словамі. «Я папярэджваў вас», — пачаў ён. Але яму не давалі гаварыць. «Забойца, душыць смерць! Смерць! Я скажу вам, як знішчыць цэста», — спрабаваў ён перакрычаць натоўп. Тыя, што стаялі бліжэй, пачулі ягоныя словы і замоўклі, але тыя, што былі далей, працягвалі крычаць.
Пакуль я не знайшоў сродку, які адразу пазбавіць вас ад цэста. Працірайце яго паміж камянёў, таўчыце ў ступе, спальвайце агнём. А галоўнае, не замінайце мне працаваць. Вы ўжо аднойчы не паслухаліся мяне. Але словы Брэйера былі заглушаны рэвам натупу. Рыбаловы пачалі працаваць рыбалоўнымі гафлікамі, як таранамі. Аднак ні дзверы, ні аконныя ставні не паддаваліся. Рыбаловы працягвалі аблогу. На змену стомленым выхадзілі іншыя і ўпарта ўдарылі ў дзверы. Да вечара дзвярныя дошкі ўжо значна пацярпелі. У некалькіх месцах вострыя гафлі зрабілі скразныя дзіры, але і армія таўстуноў моцна стамілася. Асаднікі селі вакол дома і пачалі абмяркоўваць план дзеянняў. Многім праца баграмі здавалася занадта стамляльнай і доўгай. Трэба было прыдумаць больш хуткія спосабы ўзяць асаджаную крэпасць. Беспарадкавыя крыкі натоўпу паступова сцішыліся. Неарганізаваны натоўп відавочна ператваралася ў арганізаваную армію, якая вылучыла свой штаб, сваіх военачальнікаў. «Гэта горш», — падумаў Броер. «Глядзі, якімі рукамі размахвае», — сказаў Карл, паказваючы на аднаго рыбака. «Гэта Фрыц, я ведаю яго». Фрыц нешта тлумачыў рыбакам. Яны слухалі яго ўважліва, потым усе зноў гучна загаварылі і сышлі за вароты, пакінуўшы каля дома толькі некалькі чалавек. «Няўжо ён пераканаў іх не рабіць глупстваў?» — падумаў Броер. «Але тады навошта яны пакінулі гэтых вартавых?» Прайшло каля гадзіны, і раптам Броер убачыў вяртанне сялян і адразу зразумеў іх план. Яны няслі за спінай па вязцы дроў. «Што ж гэта такое? Яны хочуць нас жыццом спаліць у жаху?» — прамавіў Карл. «Паспрабуем застацца ў жывых», — адказаў Броер, назіраючы, як рыбаловы складаюць каля дзвярэй і сцен будынка вязкі хмызняку. «А ну-ка, пусцім у ход нашу артылерыю», — сказаў прафесар. Слуга прынёс велізарную вязку ракетаў. Пакуль рыбаловы не паспелі скласці вогнішчы, Броер і яго слуга выпусцілі ў асаджэнцаў дзясятак ракетаў. Ракеты гэтыя былі асаблівага ўласцівасці. Яны неверагодна шыпелі, трэскалі, вырывалі струмені агню, скакалі з боку ў бок і пакідалі пасля сябе душачы смурод. Нягледзячы на ўвесь свой страшны эфект, ракеты былі зусім бясшкодныя. Аднак яны стварылі сярод ворагаў сапраўдную паніку. Рыбаловы кінуліся ўцякаць, закрываючы рот рукамі і чхаючы. Яны былі ўпэўнены, што іх атруцілі душчымі газамі. Было ўжо за поўнач. Месяц на павінне з'явіўся праз разарваныя, хутка прынесеныя ветрам воблакі. Рыбакі, пераканаўшыся ў сваім поўным здароўі, вярнуліся дадома ў той самы момант, калі прафесар ужо думаў пра тое, каб уцякаць, карыстаючыся адступленнем ворагаў. У разлітым святле месяца Броер убачыў, што рыбаловы, завязаўшы нас і рот хусткамі, набліжаюцца да дома. У руках нападнікаў былі запаленыя ліхтары. Нягледзячы на сваю тоўшчыню і непаваротлівасць, гэтым разам нападнікі дзейнічалі хутка і рашуча. Арганізацыя арміі зрабіла сваю справу. Перш чым Броер паспеў выпусціць новы зарад ракетаў, рыбаловы запалілі вагнішчы і, адышоўшы ў бок, пасядзелі. «Скрыўна», — сказаў Броер, гледзячы, як языкі палымя ахопліваюць сухія галіны смалістага дрэва. Ён пацёр лоб і задумаўся. «Іншага сродку няма, прыйдзецца звярнуцца да газавай атакі. Гэта бясшкодны газ, і ад яго ніхто не памрэ. Але ворагі будуць усыпленыя, прынамсі, на 3 гадзіны». Броер хутка прайшоў у лабараторыю і вынёс адтуль 2 балоны. Калі ён адкруціў металічную корку, з балона струменю вышмыгнула амаль бесколерная газавая струя. Выпусціўшы адзін балон, Броер і слуга нацягнулі супрацьгазавыя маскі і ўслед за першым балонам выпусцілі яшчэ 3. Дзеянне газу было хуткае і поўнае. Як толькі газавая хваля дакацілася да рыбакоў, яны пачалі падаць. «Можна ісці», — сказаў Броер. Яны выйшлі, зачынілі за сабой дзверы, хутка расцягнулі паляныя вагнішчы, патушылі полымя. Падымуся вецер, разагнаў газ. Тым лепш, праз гадзіну-дзве яны ўсе будуць на нагах. За гэты час мы будзем далёка. Броер адкрыў гараж, вывеў невялікі двухмесны аўтамабіль і сеў з Карлам. Яны выехалі за браму і хутка паехалі па дарозе да бліжэйшага горада. Злачынца. Раніцай рыбакі прачнуліся і з здзіўленнем глядзелі адзін на аднаго. Што такое з імі здарылася? Вакол дома валяліся раскіданыя галіны і сучы. Дом маўчаў. Зламалі дзверы, увайшлі ўнутр. Усюды было пуста. Пайшок. Уцёк. Перахітрыў нас. Расчараваны, яны вярнуліся ў вёску і толькі тады ўспомнілі параду Броера, як знішчаць цэста. Прынеслі вялікі кацёл, распалілі пад ім агонь і пачалі кідаць у кацёл цэста. З катла ішоў смурод. Цэста хутка раставала ў катле, пакідаючы на дне невялікі асадок.
Ты, у каго не было катлоў, терлі цэста паміж камянёў або таўклі ў ступе. Работа ішла даволі паспяхова, але цэста было занадта шмат, і рыбаловам даводзілася сядзець за работай цэлы дзень, каб знішчыць усё большае цэста. У той час, калі рыбаловы былі занятыя гэтай егіпецкай працай, прафесар са слугой Карлам ехалі ў кірунку горада. Калі яны праязджалі праз адну вёсачку, ім сустрэўся стары рыбалаў, які ведаў прафесара Броера ў твар. «Вось едзе душыцель», – сказаў рыбак, указваючы сялянам на праязджаючага Броера. Сярод сялян пачуліся пагрозлівыя крыкі. Карл уключыў поўную хуткасць, але адзін з сялян кінуў у аўтамабіль гнойныя вілы. Вілы ударыліся ў кола і прабілі шыну. Як-ніяк уцыкачы выехалі за вёску, сышлі з аўтамабіля і пачалі надзяваць новую шыну на кола. Аднак сяляне ўбачылі іх і ўжо беглі да аўтамабіля з пагрозлівымі крыкамі. Броер і Карл кінулі аўтамабіль і паспяшаліся схавацца ў суседнім лесе. Яны не наважваліся выйсці на дарогу, прасядзелі ў сваім сховішчы цэлы дзень і толькі ноччу рушылі ў шлях. «Асуджаны», – з горыччу думаў Броер. «Кожны мінак можа забіць мяне як злачынцу, аб'яўленага па-за законам». Калі нарэшце падарожнікі з'явіліся ў горад, Броер адправіўся да пракурора і, назваўшы сябе, сказаў: «Я прашу вас арыштаваць мяне і адправіць у турму, інакш натоўп разарве мяне». «Вы з'явіліся вельмі своечасова», – адказаў пракурор. «Я толькі што атрымаў загад арыштаваць вас. Каб абараніць мяне ад натоўпу?» «Так», – няпэўна адказаў пракурор. «І не толькі дзеля гэтага. Вам, верагодна, будзе прад'яўлена абвінавачванне». Броер быў здзіўлены, але нічога не сказаў. Ён паціснуў плячыма і абыякава дазволіў адвесці сябе ў турму. Скора яго перавезлі ў Берлін. «Ведаеце вы пра тыя беды, якія прынесла ваша вынаходка?» – спытаў яго следчы, выклікаўшы для допыту. «Так, ведаю. Але вінаватым сябе прызнаць не магу. Я папярэджваў. Пра вінаватаць размова яшчэ наперадзе. Вы ведаеце тое, што здарылася ў рыбацкай вёсцы, але, верагодна, не ведаеце, што здарылася ва ўсім свеце. Верагодна, тое ж самае, але ў большым маштабе». «У большым маштабе», – з абурэннем у голасе прамавіў следчы. «Як вы можаце гаварыць пра гэта спакойна? Цэлыя вёскі, сялы, гарады затоплены вашым жудасным цэстам. Сотні тысяч, мільёны людзей засталіся без жылля. Мараплаванне і рачное суднаходства спыніліся, бо воды рэк і мораў ператварыліся ў нейкую твань. Вы прычынілі катастрофу, з якой не можа параўнацца нават вывержанне вулкана. А вы спакойна кажаце пра вялікі маштаб. Што ж мне, падаць ніц і прасіць прабачэння?» Ужо з раздражненнем сказаў прафесар. «Бо не я раскідаў цэста па ўсім земным шары, не я затеяў гэту гандаль вечным хлебам. Скажыце, прынамсі, у чым менавіта вы мяне абвінавачваеце?» «У тым, што вы, не закончыўшы эксперыментаў, не даследаваўшы ўсіх якасцей цэста, праявілі злачынную неасцярожнасць, перадаўшы частку цэста старому рыбаку Гансу. З гэтага ўсё і пачалося. Я прыняў усе меры перасцярогі. Стары Ганс падмануў мяне. Вы далі ў рукі паўграмаднага чалавека страшную разбуральную сілу. Добрая засцярога. Благаўлю, паведаміце мне ўсё падрабязна». І следчы, сеўшы за стол, пачаў фармальны допыт, які доўжыўся досыць доўга. Следчы асабліва цікавіўся пытаннем, чаму Броер не паведаміў у сваёй тэлеграме, якой менавіта небяспецы падвяргаецца свет, а казаў толькі пра шкоднасць цэста для здароўя, накіраваўшы такім чынам следства на ілжывы шлях. «Калі б вы сказалі праўду, няшчасце магло быць прадухілена. Маглі б быць зроблены якія-небудзь халадзільнікі ці герметычныя сасуды. Я меркаваў, што пагроза атручвання самы дзейсны сродак прымусіць людзей адмовіцца ад ужывання хлеба і знішчыць яго. Акрамя таго, мне проста маглі б і не паверыць, калі б я сказаў праўду. Акрамя таго, ніякія халадзільнікі і сосуды не дапамаглі б. Іх выраб патрабуе часу. Цэста расце з хуткасцю размнажэння бактэрый. Праз 12 гадзін кожная палачка дае 16 мільёнаў патомства». Калі да прафесара дапусцілі абаронцу, ад яго Броер даведаўся яшчэ некаторыя падрабязнасці. «Так, дарагі прафесар, нарабілі вы бяды. Цяпер людзі толькі тымі займаюцца, што сядзяць і таўкуць у ступках цэста. Багатыя яшчэ могуць наймаць беднякоў працаваць за іх, а ўсе астатнія асуджаныя на гэты сізыфаў труд. Некаторыя дзяржавы нават спрабавалі скідваць цэста на тэрыторыі суседніх дзяржаў. Гэта выклікала шэраг войнаў. Добра яшчэ, што само цэста астудзіла ваенны запал. Як тут паваюеш, калі не прайсці, не праехаць? Людзі і коні вязнуць у цэсце, толькі самалёты пабіліся ў паветры,
На гэтым справа і скончылася. Але далей то што будзе, скажыце мне. Вось газеты пішуць, што ваша цэста распаўзецца па ўсёй зямлі, пакрые зямны шар суцэльнай курачкай, і тады канец. Сонца падрумяніць гэты зямны колабок, можа ён будзе смачны і пажыўны, толькі ісці яго будзе некаму. Усё жывое памрэ. Прадбачлівыя людзі, хто пабагацай. Вядома, ужо цяпер купляюць участкі на гарах. Усё швейцарскія ледавікі захоплены кучкай багачоў, якія хочуць перасяліцца туды ў надзеі, што на такую вышыню цэста не дабярэцца, да таго ж там холадна, а ў холадзе цэста расце павольна. Скажыце мне, перапыніў абаронцу Броер, але чаму менавіта мяне абвінавачваюць? Няўжо хлеб прадавалі Роденшток і Крыгман? Адвакат усміхнуўся. Справа ў тым, што ўрад паспеў аб'явіць манаполію на хлеб і ўжо прадаваў ад свайго імя. Не можа ж урад вінаваціць сам сябе. Каб апраўдацца перад масамі, трэба зваліць на кагосьці віну, адцягнуць увагу. «Цяпер мне ўсё зразумела», — сказаў Броер, «пры такіх умовах мнешка апраўдацца. Так, нялёгка. Вы маглі б толькі адным купіць сабе апраўданне, хутчэй вынайсці супрацьядзе сродак, які знішчыў бы ваша вынаходніцтва. Але для гэтага мне трэба працаваць», — горача сказаў Броер. «Вам дадуць гэтую магчымасць», — адказаў адвакат. «Сёння вас перавядуць у лабараторыю, абсталяваную тут жа ў турме. Да вашых паслуг будзе прадстаўлена ўсё неабходнае. Паверце мне, для вас гэта будзе лепшы спосаб абароны. Уратаваны свет. Дазвольце прадставіцца прыват-дацэнт Шміт. Я камандзіраваны вам на дапамогу. Я ўжо працаваў па біяхіміі ў Роденштока і Крыгмана. Мне ўдалося адкрыць склад вашага хлеба і вырабляць яго для экспарту». «Вось як», — сказаў Броер, «значыць, і вы судзельнік злачынства. Не па гэтай прычыне вы і аказаліся маім памочнікам у турэмнай лабараторыі. Уявіце сабе. Не, мяне не закранулі. Відаць, палічылі, што і адной ахвяры дастаткова. Але Роденшток і Крыгман таксама на свабодзе. О так, і квітнеюць па-ранейшаму. Яны цяпер вырабляюць машыны для механічнага знішчэння цэста і на гэтым зарабляюць вялікія грошы. Усе заможныя людзі набываюць такія машыны. Тысячы рабочых працуюць на знішчэнні хлеба. На жаль, рабочы дзень ва ўсім свеце падоўжаны да 12 гадзін. Што рабіць? Усюды абвешчана ваеннае становішча. Рабочыя працуюць як вайсковыя абавязаныя. Усякія забастоўкі караюцца самым жорсткім чынам. Броер апусціў галаву і сядзеў прыгнечаны. «Бедны Броер, пра гэта ён марыў», — падумаў Шміт. Яму стала шкада старога. «Паглядзіце, як абсталявана лабараторыя. Хіба не выдатна?» Броер выйшаў з сваёй задумлівасці і позіркам знаўца абглядзеў лабараторыю. Ён застаўся задаволены. Убачыўшы мікраскоп, рэторты і колбы, ён, здаецца, прыйшоў у сябе пасля ўсіх перанесеных хваляванняў. Яго пацягнула да працы. «Так, так», — сказаў ён, — «добрая лабараторыя. Тут чагосьці не хапае, але мы, вядома, атрымаем усё, што трэба. Робіць робу, працаваць». «Ну, вось і цудоўна. Мы з вамі хутка справімся з цэстам. Дарэчы, скажыце, прафесар, чым вы тлумачыце ўзмацненне росту цэста? Толькі падвышэннем тэмпературы з надыходам лета. Зразумела, не толькі гэтым. У летнім паветры больш бактэрый, чым у зімовым. Культура маіх прасцейшых атрымлівае больш харчавання і хлеб інтэнсіўна расце». «Я так і меркаваў», — сказаў Шміт. «Радыкальнае вынішчэнне вечнага хлеба таму можа ісці двума шляхамі. Ці мы павінны будзем знайсці культуру такіх бактэрый, якія паглыналі цэста ў большай колькасці, чым яно разрастаецца, або ж мы павінны стэрылізаваць паветра, якое акружае цэста, і такім чынам пазбавіць харчавання прасцейшых, з якіх складаецца ваша цэста». «Я думаў аб першым спосабе», — сказаў Броер. «Ваш спосаб стэрылізацыі паветра мне здаецца не менш цікавым. Так вось і будзем працаваць у двух накірунках». Броер знайшоў у асобе Шміта дасведчанага таленавітага работніка і добрага сябра. Броер і Шміт працавалі без стомы, і іх праца ішла б, магчыма, яшчэ лепш, калі б наведванні следчага не выбівалі Броера з каляіны. Пасля гэтых наведванняў Броер упадаў у цяжкую задуменнасць або пачынаў нервавацца. Шміт, як умеў, спрабаваў супакоіць Броера. «Не звяртайце ўвагі на гэтага судзейскага пацука. Ваша вынаходніцтва, што б ні гаварылі, застаецца найвялікшым. Усялякая навуковая праца злучана з няўдачай. Зараз мы працуем над тым, каб знішчыць ваша вынаходніцтва. Але мы не спынімся на гэтай разбуральнай працы. Мы знойдзем сродак для вашага цэста, зробім яго паслухмяным інструментам у руках чалавека і вызвалім чалавецтва ад голаду.
Увесь свет з напружанай увагай сачыў за тым, што адбываецца ў турэмнай лабараторыі. Аднак цярпенне людзей, відаць, змяншалася. Газеты ўсё часцей пісалі аб тым, што пора прызначыць суд над прафесарам Броерам, бо відавочна яму не ўдасца вырашыць задачу. Шміт, які паспяваў прачытваць газеты, хаваў гэтыя паведамленні ад Броера, каб не хваляваць яго. Аднак Броер аднойчы прачытаў гэтыя газетныя артыкулы. Ён доўга сядзеў у задумлівасці, а вечарам угаворваў Шміта легчы спаць раней, бо Шміт ужо шмат начэй амаль не спаў. Шміт лёг у ложак, яны спалі тут жа, у лабараторыі, але не мог заснуць. Броер павадзіў сябе ў гэты вечар асабліва нервова, і Шміт, пазбаўляючыся з пячкі, сачыў за Броерам праз напаўзакрытыя вочы. Броер доўга хадзіў па лабараторыі, потым сеў за працу. Супакоены за яго Шміт ужо пачаў засыпаць, як раптам быў абуджаны крыкам Броера: «Эўрыка! Знайшоў!» Шміт хацеў ужо ўстаць з ложка і павіншаваць Броера з адкрыццём, але нешта ўтрымала яго. Броер хутка прайшоў да пісьмовага стала, спаліў на спіртоўцы нейкія паперы, напісаў некалькі радкоў і дастаў шпрыц. «Ён хоча скончыць з сабой», — падумаў Шміт, падскочыўшы з ложка, кінуўшыся да прафесара. Не, дарагі прафесар, так не годзіцца. Я не дазволю вам. Не перашкаджайце мне», — сказаў Броер. «Калі я і правініўся, то і спакутаваў віну. Я адкрыў сродак знішчэння цэста. Але я занадта стаміўся. Даволі. Стаміліся, адпачніце. Такі мозг не павінен загінуць раней часу». Вырваўшы з рук прафесара шпрыц, Шміт працягваў: «Дазвольце вас павіншаваць, дарагі прафесар. Уявіце, вы можаце павіншаваць і мяне. Сёння вечарам я таксама паспяхова вырашу задачу. Чаму ж вы не сказалі мне?» «Мне хацелася яшчэ нешта праверыць», — сціпла адказаў Шміт. На самай справе, ведаючы, што праца Броера блізкая да завяршэння, ён хацеў падаць яму гонар першага адкрыцця. «А зараз, дарагі прафесар, мы яшчэ пажывем і папрацуем. Мы ўдасканалім наш хлеб, ваш хлеб, і ўсе будуць есці яго і ўспамінаць добрым словам яго геніяльнага пекара». Прафесар Броер усміхнуўся і працягнуў руку Шміту. Скора газеты і радыё абвясцілі свету, што сродак для радыкальнага знішчэння хлеба знойдзены. Грыбок прафесара Броера працаваў выдатна. Даволі было кінуць у цэста некалькі грамаў гэтага грыбка, як цэста пачынала кісаць, уседаць, і скора на месцы велізарных гор студзіістай масы заставалася толькі крыху шырай цвілі. Цвіль высыхала і ператваралася ў пыл. Добра дзейнічалі і стэрылізатары паветра Шмітта, але сродак Броера быў прасцей і танней, і таму ён паўсюдна ўвайшоў у ўжытак. Свет пазбавіўся ад цэста. Чалавецтва было выратавана, свежы Над рыбалоўнай вёскай праносіўся свежы вецер ранняй восені. Моцней адчуваўся пах мора. Белыя воблакі хутка несліся над морам, а паміж морам і небам ляталі птушкі, напаўняючы паветра рэзкімі гартаннымі камі, абмываўся пясчаныя берагі. Уся рыбалоўная вёска стаяла на беразе. Сеткі былі папраўленыя, лодкі праканапачаны і прасмолены. Цяпер яны паедуць у мора на рыбны лоў. Твары рыбакоў былі засяроджаныя. Хутка і ўпэўнена працавалі мускулістыя рукі, мацуючы ветразі. «Свежы вецер», — сказаў Фрыц, становячыся каля руля. «Добры павінен быць ло», — адгукнуўся стары рыбак, крочучы па калена ў вадзе ў высокіх рыбалоўных ботах да ветразнай лодкі. Здавалася, вялікі баркас падскоквае на хвалі ад нецярплівасці, як пастаялая конь. Апошнія прыгатаванні скончаны. Усіх ахапіла радасна ўзнёслы настрой. Вецер адразу нацягнуў ветразь, і баркас, крута павярнуўшы носам у адкрытае мора, хутка панёсся па хвалях. Фрыц прыналяжаў на руль. Свежы вецер абмываў адкрытую галаву Фрыца. І яму здавалася, што гэты моцны салёны марскі вецер робіць яго зноў бадзёрым і моцным. Як няясны напаўзабыты сон, прамільгнулі перад ім карціны апошніх месяцаў. Багацце, якое ўплыла так жа нечакана, як яно з'явілася, крадзяжы, забойствы, п'янства, бяссонныя ночы ў ігорным доме, шалёны азарт гульца, страшныя карціны хлебнага патопу. Няўжо ўсё гэта было з ім, рыбаком Фрыцам? Неверагодна. Каб праверыць рэальнасць ці сон гэта жудаснае мінулае, Фрыц пачаў углядацца ў суровае аблічча старога рыбака, упэўненага ў кіраванні ветразем. Ні в адзін мускул не здрыгануўся на гэтым, як быццам высечаным сякерай з дуба, твары з цэсна змыкнутым ротам і зоркімі вачыма старога марскога ваўка. Няўжо твар вось гэтага самага старога ён бачыў там, у гульнявым доме за зялёным сталом рулеткі. Паўадкрыты рот, дрыжачыя рукі і вочы, вар'яцкія, страшныя вочы, якія гараць прагнасцю. Не, гэта кашмар.
Фрыц так задумаўся, што не паспеў своечасова павярнуць руль. Бакавая хваля ляснула праз борт і абліла рыбаловаў. «Хлопча, не дрымай!» – строга сказаў стары. Гэты дзелавы покліч спалохаў кашмары Фрыца. Яму стала весела. Ён наваліўся на руль і накіраваў лодку проста ў адкрытае мора насустрач свежаму ветру.